Вітаю усіх. Адзінае, што забыўся экстэншн на дыскерізіум адключыць учора. Вітаю. Зараз будзем пачынаць. Так. Дзе там? Пашырэнні. Мае пашырэнні. І дыскерізіум прыбраць. Цудоўна. Вітаю, Дэнчык, вітаю. Віншую Divinity Original Sin 2 з перамогай, ужо шматлікай перамогай насамрэч, ужо далёка не першы раз у нас яна перамагае. Так, і дзякуючы гэтаму вітаю Рэгана, вітаю Тэнчык, асноўныя людзі, якія прасоўваюць Divinity Original Sin 2. Віншую Divinity Original Sin 2 яшчэ раз перамогай. Мы робім серыю стрымоў, пачынаючы з панядзелка, то бок сёння пятніца, на пятнічны стрым у нас Divinity Original Sin 2, і па сутнасці ўжо серыя стрымоў ўжо пачынаецца прямо зараз. Справа прынцыпу закрыць гештальт. Я пагляджу, як у нас пойдзе за 2-3 тыдні Divinity Original Sin 2, і у залежнасці ад гэтага я яшчэ вырашу, што будзем рабіць. Тыпу, я не ведаю, як далёка і хутка мы будзем прасоўвацца, так? І паглядзім, наколькі я глыбока занырнуў у гісторыю, і можа быць будзем, ну, не ведаю, я асцярожна скажу, што я бы, можа быць, хацеў закрыць гештальт поўнасцю, і, ну, я просто не ўпэўнены у памерах гульні. Мне падаецца, гэта тая гульня, у якой другі акт гіганцкі, і астатнія трошкі больш лінейныя, скажем так, можа быць, па памерах і такія же, але просто больш лінейныя, не тое, каб раскідывае мяне ў вялікую тэрыторыю, і там шмат куды патрэбна бегаць. Вось, на мой выбар. Паглядзім, я не ведаю зноў жа па актах, і як далёка мы прасунемся, але асцярожна скажу, што, можа быць, будзем дапраходзіць яе. Вельмі асцярожна, Ось, пакуль яшчэ не вызначана. Пакуль абяцаць магу толькі 2 тыдні, 3 Divinity Original Sin 2. Для тых, хто не ведае, па гісторыі, у нас насамрэч тут, што мне не падабаецца трохі ў такіх сітуацыях, гэта тое, што мы маем трохі гісторыі, шмат пачатых гісторый, і ніводная з іх не скончваецца, і невядома, калі скончыцца, так? Яны там усе мы ў одно месца пайшлі, дзесьці пачалі, там нам узровень не дазваляе прасоўвацца далей, там мы пайшлі ў іншае месца, і зараз мы варушымся на захад ад Дрифтвуда, так? Неяк, ну, мне падаецца, альбо мапа разгортваецца, не? Падалося. Ну, вось. Па сутнасці, вось он горад Дрифтвуд, вось тут. Мы на яго дабраліся з вось гэтага ўзбярэжжа, высадзіліся на гэтым узбярэжжы з нашага карабля, і дайшлі да горада, даследавалі гэтую тэрыторыю, але тут паўсюль мы зразумелі, што, ў прынцыпе, узровень мне не вельмі дазваляе там існаваць аніяк, таму... Дарэчы, гэта ж канец мапы, так? Нягледзячы на тое, што тут далёка так уходзіць, але, па сутнасці, гэта канец яе, так? Цудоўна. Вось, і я зразумеў, што мне, ў прынцыпе, як бы там няма чаго рабіць, і я павінен быў, як бы, калі бы я хацеў проста па ўзроўнях ісці там, дзе мне папрасцей, то мне патрэбна было ісці на захад. Вось зараз мы захад і закрываем, будзем тут тусіць у гэтай частцы, по максімуму хутчэй за ўсё, і потым ужо вернемся на ўсход. Таму гісторыі, якія былі тут, мы раптоўна іх кідаем і ідзем на захад. Вось гэта мне трохі не падабаецца, тыпу, у цябе гісторыя некраваная атрымліваецца. Ты закідваеш часткі яе. Так, тут мне падаецца, я размаўляў з імі ўсе, з усімі, так? На духаў, тут напалі, карацей, на людзей, на караван, і тут была пастка дворфаў, ну, дворфы нападаюць на ўсіх. Мы ў выніку гэтую пастку разнеслі, але пагроза ўсё яшчэ ёсць. Так, двор хістаецца ўперад і назад, і глядзіць у пустэчу. Гэта не можа быць рэальным. Гэтыя пачвары, якія з'яўляюцца з-пад зямлі, гэта было ўсё мара. Гэта павінна было быць усё марай. А вы нічога карыснага не кажаце. Так, нічога яны карыснага не кажуць. Вось яна яшчэ прызывальшчык. Яго нічога няма. Яны магі крыніцы, яны прывялі мага ў крыніцы. Я не памятаю чаму. Я не памятаю чаму, не памятаю хто. Гэта тыя, якіх якраз такія дворфы, якія на нас напалі, яны не памятаюць нават, за чаго яны на нас нападаюць. Вось такая вось цікавая рэч. Так, гэта не выглядае правільным.
Я несла... як гэта? Я была вартаўніцай у пячоры, яна была я была у патрулі, а потым на ляснічкі на сняданак віншую. Смачна есці. Я была жывая. Гэта неправільна. Усё гэта неправільна. Па сутнасці, хтосьці ўзяў пад кантроль іх і прымусіў напасць на нас. Ну, увогуле пастку зладзіць. Так, у нас... Где наш баф? Это бачите. Так, дайте-ка момент. Поведомленьки свои прибрать. Паусюль. Так. Зараз приберу поведомление. Каб не перешкоджали. А чого не пастки знал? Руна нейкая. Якось подозрона тут. А мертвый дворфийский лучник. Ну, отсюда, до речі, повинно бути бачно дрифтвуд, так? Ось там у далечині. Вітаю, чпатейте, вітаночки. Ну, дрифтвуд нам, по сутності, не потрібен, ми можемо туди не тупати навіть. Давайте ось от заберемо. А як так атрымалася? Тут літаральна выглядае так, што быццам бы гэтыя дворфы тут памёрлі гадоў 50 назад. Ладно, давайте паўзаемадзейнічаем з плітою. Гіганцкая каменная пліта пакрыта дзіўнымі таямнічымі надпісамі. Як это? Закрытая часткай высохшай крыві. Так, Фейн. Усміхнуцца сабе. Вельмі нагадвае дрэнны густ Дюны. Дюна гэта багіня дворфаў, па сутнасці. Пліта Этерніту? Не яна. Вітаю усіх. Вітаю, Очпатейта, вітаю, Юджин. Ну, Очпатейта я ўжо павітаўся, в прынцыпе. Дрифтвуд? Найгоршы начны жах геймпада. Не. Это горад, у якім дрифтвуд, гэта горад, куды прыбівае плыняй, карацей, геймпады, у якіх дрифціць стікі. Яшчэ не забанілі? Пакуль не забанілі. Усё добра. Дзякуй вялікі. Добра, глядзіце, зараз, ну, трошкі яшчэ людзей паднабяроцца. Ботаў не зменшыцца. Мне падаецца, гаворка ідзе пра месяцы, хутчэй за ўсё. То бок праз месяц-два гэтых ботаў прыбяруць. Калі прыбяруць? Калі я даю, карацей, гэтай штуцы месяц, я зараз сабе там галасаванне трошкі перасуну, каб вам мапу было бачна. Я даю гэтай штуцы месяц. Давайте, вось, можа быць, ну, рэальна, можа быць, вось, пачатак наступнага месяца, траўня, так? І калі ўсё яшчэ не прыбрана, то я, можа быць, пачну сам прыбіраць іх. Я пабойваюся аўтаматычныя штукі выкарыстоўваць, але я хутчэй за ўсё просто, ну, я пагляджу, карацей, ці могуць нейкія прылады мне дазволіць пабачыць спайк канкрэтна вось людзей, якія там дадаліся ў гэты момант, і я просто іх усіх не ведаю. Буду, карацей, нешта рашэнне нейкага таму шукаць, бо Twitch, я думаю, я не дачакаюся. Ну, такое мне адчуванне. Ось, таму што мне не падабаецца гэтая лічба. Гэта лічба, ведаеце, тыпу, канешне, цікавая тэма, каб паразмаўляць, але ў той жа момант гэта, тыпу, тое, што не хочацца, каб было. Оно трошки непрыемна. Вось, таму што навошта мне гэтыя фаловеры, правильно? Ну, тыпу, у сэнсе, не вы як фаловеры, а вось гэтыя боты-фаловеры. Тыпу, навошта боты фаловеры? Я ўвогуле не бачу сэнсу. Абсалютна не бачу сэнсу. Ось. А тыя выпадкі банаў стрімераў, пра якія ты распавядаў, як хутка здараліся. Я не памятаю так канкрэтна дэталяў, просто гэта было на працягу апошніх 5 год. То бок я час ад часу чую такія гісторыі ад стрімераў, якія, ну, тыпу, чалавек сядзеў сабе, потым хтосьці накруціў яму гэтае самае. Ну, тыпу, гэта адзін са спосабаў атакі на стрімера, то бок спецыяльна разагнаць яму, накідаць ботаў, а потым абвінаваціць яго ў тым, што гэта ён, тыпу, накідаў ботаў і такім чынам забаніць стрімера. Вось такі тып атакі.
Ось хтосьці накручвае сам сабе і яго баніць. І тут разумееце, тут такая справа, што твічу так-то пофіг, і калі ты яшчэ маленькі там стрымер, то в прынцыпе якая розніца, правильно? Ось, ну такое канчатковае рашэнне ботаўскага пытання. Ну нешта такое будзе, ну будзе, я кажу, дзесьці калі Twitch не дасць рады праз месяц, то я ўжо буду гэтым займацца, а пакуль няхай вісіць халера з ім. Ну вось просто што кожны раз будзе пытанне тыпу адкуль столькі людзей, ну далёка не ўсе ведаюць, і мне кожны раз гэта тлумачыць, а мне неяк неёмка тыпу пу-пу-пу на мяне заботілі, вось бачыце, у мяне там 1000, там калі дакладна я нават ведаю колькасць гэтых новых фаловераў 927. Потому что на тым стриме ніхто падчас стрима больше не подписываўся, толькі спайк гэта быў, і там літаральна роўна 927 у мяне новых фаловераў у статыстыцы пасля гэтага самага, пасля канца дня, ну то пасля канца стрима заявілася. А ці будзем яшчэ ў Windblown гуляць, што думаеце, чат? А ты да чату, так, чат будзем гуляць ці не? Don't Starve Elsewhere адправляецца 10 000, дзякую вялікі. Я літаральна толькі сёння пабачыў навіну ў Рудзі, там ён сёння, можа быць, і запосціў яе, што у Don't Starve карацей будзе працяг. Я не ведаю больш нічога, я не ведаю толькі назву. Я ведаю, што яны нешта цізерілі, і яны зацізерілі Don't Starve Elsewhere. Вось, усё, гэта літаральна я нічога не ведаю, акрамя назву. Усё, я вам распавёў усё, што ведаю. Вот, вось, вітаю, Вячеславіч. Раз уж народу набегла ўжо, давайте крыху. Вось мы даведаліся, хто Рудзі не чытаў. Я не чытаў, я не паспеў, я не паспяваю ўсё чытаць, чат, я не паспяваю ўсё глядзець. Затое што ёсць пазітыўная штука, але зараз кажу, дадалася каманда на перанос, гэта пра Паладзіна, добра, дадалася каманда па пераносу пунктаў у чат, але я папярэджваю усіх, што ёсць гэты самае, з-за таго, што прыйшлося шмат каманд мяняць, каб яно правільна ўсё адлюстроўвала, могуць быць багі дзе заўгодна. Любая команда зараз, у мяне не было часу праверыць усё, ну тыпу прям усё. Таму сачыце, не, ну асцярожна глядзіце на любая каманда могла быць закранута, якая звязана з дайсамі. Гэта датычыцца усіх абсалютна. Закідванне на гульні, я спадзяюся, працуе таксама нармальна. Пераправярайце, што у вас усё ў парадку з тым, што вы панакідалі. Папярэджваю, могуць быць багі, я не паспеў праверыць, абсалютна не паспеў праверыць, у мяне не было часу правяраць, я літаральна зрабіў, пратэставаў самае простае тыпу ўзаемадзеянне і праверыў каманды, якія плюс-мінус там звязаныя, і ўсё, на гэтым як бы канец. Вось, як працуе каманда? Каманда будзе пераносіць пункты з вашай гульні на вашу гульню. Для гэтага патрэбна будзе набраць, зноў жа, нават падказкі я ніяка не зрабіў. Я нават запошчу зараз у чат, вы пабачыце прыклад каманды. Мне патрэбна будзе зрабіць каманду, якая паказвае вам тлумачэнне каманд, каб гэта самому не рабіць. Я зараз зрабіў каманду, это прыклад яе. Бачыце? Ну, там у мяне дало гэта самае. Мне дало паведамленне, яно будзе забіраць пры пераносе, будзе, па-першае, каманда Move, альбо Move Dice, альбо, по-моему, перанесці дайсы, нешта такое. Move дакладна на тое, на чым я правяраў, я не ўсё правяраў. Вось, потым ідзе нумар, з якой гульні, сваёй гульні вы збіраецеся закінуць, то бок вы можете паглядзець у спісе гулень маё, паглядзець нумары вашых гулень, вы указваеце нумар гульні з якой, потым нумар на якую, і потым колькасць пунктаў, якую вы жадаеце перанесці. Калі вы апошні параметр не указваеце, то перанесуцца ўсе пункты. У апісанні спіс каманд патрэбна яшчэ каманду, якая тлумачыць каманды. Ну тыпу прям літаральна ўжо прям ёсць занадта складаная сістэма становіцца, патрэбна штука, якая будзе просто напіша тыпу спіс каманд па запыту, патлумачыць іх, ну базава, і потым ўжо будзем глядзець. Вось, праблема толькі з тымі людзьмі, у каго вельмі шмат гулень, і калі яны не ўлазіць у спіс. Пераносіць пункты даступна вам усім, яно не забаронена, але нагадваю, гэта аддымае пункты, то бок калі вы перанесеце 1000 пунктаў, то на новую гульню перанесецца толькі 750.
То бок 25% падатка вы плаціце за пераносы паміж гульнямі. Гэта вялікая, наўмысна вялікая мяжа, спецыяльна, каб гэтую штуку не аб'юзілі. Вось, там упрэжданне. Вось. Ну, арыгана Move 3 to 4, там ту не абавязкова, то бок твоя каманда выглядала бы так, 3-4, ну і 500 дайсаў, типа вось такое. У мяне просто няма гулені у спісе, таму я як бы тут не удзельнічаю. Я магу вам нават прадэманстраваць, ну типу, я правёў прыклад, то бок, калі адкуль і куды ідзе. Перанесці адкуль куды, вось такая. І мінімальная колькасць дайсаў, так, я ўжо сказаў, што мінімальная колькасць гэта 100 дайсаў патрэбна. Вось, для пераносу, і будзе забірацца карацей. Логульняў няма, ну. Ось, перамешчана, вось, 100 дайсаў перанесена з Goblins 2 на Banquet for Fools з улікам падатку 25%, дадано 70 дайсаў. Акругленне працуе ўніз да десятых. То бок, ну, вось, у гэтым выпадку гэта нават яшчэ больш, гэта будзе 70 дайсаў. То бок, гэта, там, па сутнасці, абарона менш за 100, каб вы ўжо зусім сабе не гублялі шмат дайсаў. Я бы ўвогуле, можа быць, паставіў гэту планку там на 1000, можа быць. 5 дайсаў скралі. Ну, акругленне, вы бачце. Мінімум 100 дайсаў пераносаў. Вось. Альбо вы можете перанесці ўсе, то бок там тэарэтычна, калі ўсе, то там, по-мойму, няма абмежавання на гэта самае, ну, на меншае нават колькасць. Ось, але калі вы ўсе, то бок калі вы не указваеце трэці параметр, вось гэты, там, як Арыган напісала 3-4, то вы можете напісаць, я зараз прыклад напішу, Move 3-4. Вось, гэта таксама правільная каманда, просто ў мяне няма гулень такіх. Вось, і яно у выніку па сутнасці прыбярэ. Я рэкамендую, а можна пагуляцца? Пагуляцца можна, толькі асцярожна. Я папярэджваю. Я усе каманды трошкі змяняў, каб яно улічвала. Я калі будуць багі нейкія, і мы іх знойдзем, то я буду выпраўляць, і я пакуль дазваляю, я буду выпраўляць вам, калі прям нешта зусім не так пайшло, я буду вам вяртаць вашыя дайсы. Ну, у сэнсе, я буду пераносіць іх назад на гульні, на якіх яны былі. Вось. Угу. Там не закидаецца. Юджин, давай, калі, па-першае, там мінімум у нас 1000, мне не абмежаваная колькасць дайсу, зараз мы будем, карацей, гуляцца з гэтай штукай. Зараз я пагуляюся, прадэманструю, так? Мы сёння рулетку на наступны чацвер, так, на панядзелак не круцім. Зараз я пагуляюся, я вам пакажу, як гэта працуе. Гульня А. Я дадаю 1000 на гульню А. Я дадаю на гульню Б 1000. Адпраўляецца, так? Вось. І зараз я пераношу з гульні А на гульню Б. Move. У мяне будзе гэта... Давайте, я гляджу зараз май. Я гляджу спіс маіх гулень. Маі гульні гульня А і гульня Б. Гамі А і гамі Б. Вось. І гэта 1 і 2. І я пераношу з гульні 1 на 2 усе. То бок там я не указаў 1000 нават. Усе, што было, перанесено было 750 дайсаў. Вось. Вось так гэта працуе. І зараз, калі паглядзець мае гульні, то мае гульні толькі геймб і ёсць. 1750. Вось так яно працуе. Гэта дэманстрацыя, але гэта, ведаеце, такая штука, якая будзе хутчэй для тых, хто даўно ў гэта гуляецца у нас з рулеткай. Што будзе, калі пераліваць туды-сюды, то раней ці пазней яно сыйдзе да 100 пунктаў, і ты менш за 100 пунктаў уже не зможаш пераносіць. То бок ты будзеш пакрыху губляць пункты кожны раз. Вось. Але... Угу. Ну, як па крыху, я сказаў па крыху, а там, насамрэч, блин, 4-я частка. Я магу ўсе перанесці? Так, ты можаш усе перанесці. І тады ад усёй колькасці будзе 25% аднята.
Ну, типу, ти якби переносиш, ти здимаєш з одної гульні усі пункти, і на іншою, якби, переносиш 750 тільки. Усе, коли їх менш за 100, по-моему, так. Я гэта зараз не скажу, там шмат нюансаў, насамрэч. Гэта, гэта насамрэч складаная каманда там. І я сказаў, што гэты самы, як ён, Казіныч заўсёды перамагае. Я ўжо казаў, гэта выключна, ну, па сутнасці, я здымаю сябе адказна за перанос. Адзінае, што буду сачыць, каб правільна, типу, працавала каманда, так як задумвалася. Калі штосьці пойдзе не так, я буду адмяняць. Мне зараз гэту аперацыю не тое, каб складана адмяніць. Я, дарэчы, зараз зайду і свае прыкалдэсы выдаляю, потому што яны мне не патрэбныя ў запісах. Вось. Я магу гэтая аперацыя адмяніць даволі проста, мне гэта не складана. Вось мае 4 запісы новых. І я іх выдаляю. Усё. Усё, я адмяніў, я нават і тое, што закінуў на яе, я таксама адмяніў. Ну, я бачу перанос арыганы з гоблінцаў на Banquet for Fools. Так што пакуль яно будзе такое ў тэставым рэжыме, што будзе, калі перанесці ўсе 70. Ну, па-перша, у нас такіх гулень ўжо няма, і малаверагодна, што атрымаецца, але, ну, тэарэтычна можна атрымацца. Але павінна перанесціся. То бок, ну, ад 70 будзе перанесена толькі 75%. По-мойму, там блакіроўкі няма. Калі на ўсе. По-мойму. Я ўжо ўсё як у тумане. Добренько, трошки переключиліся, але вось такая штука, вось такое обновленне учора зрабіў, на жаль, не пратэставаўся. Больш выгадна чакаць, пакуль гульня сама вылеціць. Такая задумка, насамрэч. Перанесецца 60, но я не лічыў то дакладна колькасць. Колькі у нас 3/4? 70 умножыць на 0,75. Гэта будзе 52,5, і гэта будзе 50 перанесеных пунктаў. Вось і ўсё. Павінна. А потым перанесці 50. Ну, і тебе яшчэ будзе, і у тебя будзе пакрыху зніжацца толк. Зараз бяру. 50 помножить на 0,75, і у тебя перанесецца толькі 30 пунктаў, таму што там 37,5 атрымліваецца. І потым, калі цябе цікавіць, 30 помножить на 0,75, гэта будзе 20 пунктаў перанесецца толькі. Ад 20 пунктаў это будзе 15, толькі 10 пунктаў перанесецца, і калі яно опусціцца до 10, то там толькі по 10 пунктаў будзе пераносіцца без здымання нічога. Пасля 10 ідзе заўсёды так же сама, як і пры размеркаванні пунктаў у гэтым самым. У нас працуе такая сістэма, што акругляецца до десятых, то бок, ну, десяткі ўсе, але калі ідзе ніжэй за 10, то тады яно наадварот падымаецца до 10. Вось. То бок, калі ты будзеш 10 пунктаў пераносіць, ты будзеш пераносіць іх без гублення нічога. Это мінімальная колькасць, якая пераносіцца. Вось. Вось так гэта працуе. То бок яно бампіць наверх. Паўсюль зніжае, не зніжае, калі ніжэй за 10 ідзе, то уже даже не зніжаецца, то застаецца 10. Вось. Неважно, што там. Бясконца дзеліцца ў бясконцасці оно не будзе. Так, калі цябе, Юджин, цікавіла канкрэтна гэта, то не гэта будзе адбывацца. Вось. Добренька. Так, посмяяться, тое, што мы увогуле іншым займаемся. Перад намі каменная пліта з гномімі рунамі, вельмі падобна на гномі нешта. Давайце-ка фейнаўскі каментар, тое, што гэта вельмі падобна на прыкалдасы дуны. Дэталі пазбягаюць цябе, але шырокія плямы, шырокія лініі на паверхні штосьці нагадваюць табе, штосьці наконт жыцця пасля смерці і вельмі вялікай птушкі. Вы дакладна не можаце ўзгадаць нічога іншага. Так, можна яшчэ, з таго, што мы навуковец, то мы можам мы пазнаем руны, прачытаць іх. Палова рун гэта словыя, а рэшта з іх з'яўляецца музыкальныя ноты. Гэта старажытная песня дварфійская. Мелодыя падобная на папулярную дварфійскую песню для гэтых самага, для пад вечарынаў.
Аднак сучасная версія значна менш жудасная. Так. Агледзець плямак з крывёю. Цэнтральная руна знаходзіцца... Цэнтральная руна пакрыта чорнай крывёю, якая засохла за 1000 год. Так. Але самае свежае пакрыццё ўсё яшчэ знаходзіцца, ну, па тыпу, на версіі знаходзяцца яшчэ і новыя сляды. Добра, а што мы з гэтым зрабіць можам? Больш нічога? Это ўсё, што я... Ага. Добра, застаецца. Дзіўна. Песня пра піва, ну, тыпу, для паці, карацей, для вечарын, літаральна песні. Пабухаць, карацей. Песні на пабухаць. Так, цікавенька. А мы сюды не маглі трапіць, так? Адсюль я магу. Ну што, рознымі телепорта... О, лямпа джина. Я ожидаю. Где тут спуститься? А, вось тут можно спуститься, не обовязково скакать. Няма больше. Там есть опция огледеть. Ну, я вось зараз иду назад. Иду яшчэ раз. Опция Фейна. Прочитал. Огледеть и сысти. Вось одна опция. Это квест з Дюнай? Ну, не ведаю. У меня нема нічого такого. Может быть, потом квест з'явится? А, не, почекай-ка. Ну, старожитный алтарь, ён адзначены у мяне, і у мяне место раскопок Мордуса. Вось тут адзначена. Да, так, у меня ж нейкі квест был. Дзіўна. Рыба. Тут джин есть. Это цікавей. Так, зараз джин. Ты знайшоў кнігу пра традыцыі гному? Я нешта такое было, падаецца, не? Я нават, падаецца, я чытаў. Зараз разбірацца ў інвентары, які я бачыў месяц назад. Боль. Так, самае складанае. Вось, традыцыі, прачытаць. Узаемадзеянне з Волчар, ну, гэта птушка гэтая. Нахіліцца і... Потым паспытаюць благословленне пер'ямі, і калі дазволена, скажуць, што яны жадаюць. Каб выратаваць душы падшых. Вось. Это самое, перавагу, давайте так, з велікодкамі перавагі ніхто не будзе атрымліваць абсалютна. Ну, тыпу, калі нейкія дэталі, чат... Адзінае, як вы можете атрымаць перавагу, гэта вы прысутнічалі ў момант, калі я даваў падказку, альбо не прысутнічалі. І што цікава, я ніколі не буду паўтараць падказку другі раз. Гэта важна для вас зразумець. І гэта будзе тэмай велікодкі ўвогуле. Я расказваю вам трохі пра велікодку, не расказваючы вам пра велікодку. Тэма велікодкі, ну, агулам, як бы, будзе захоўвацца ў тым, што інфармацыю, якую вы здабываеце, яна належыць вам, гледачам, а не мне. Калі я дзялюся з вами нейкай інфармацыяй, то гэта інфармацыя застаецца, і вы можете сабе записывать яе куды-нибудь, можете, як жадаеце. Я не паўтараюся ні разу. Ну, тыпу, я не буду паўтарацца. Тое, што вы ведаеце, я ў гэтай сітуацыі як гейммайстар, па сутнасці, у ДНД. Ну, інфармацыя ёсць. Ну, гейммайстар у ДНД падказвае, звычайна, калі інфармацыю проста забыліся гульцы. У вашым выпадку вы адказныя за тое, каб захаваць гэтую інфармацыю. Вось. Ось такая штука. Так што дзяліцеся, гэта агульная праца. Гэта тое, што не будзе працаваць, калі вы ў адзінку працаваць, гэта не вельмі зручна. Канешне, хтосьці толькі адзін будзе на першых, хто яе знойдзе, але гэта для ўсіх.
Типу, это просто, ведаеце, у залю славы, скажем так, трапляе гэты чалавек, але агулам як бы гэта велікодка для ўсіх, абсалютна для ўсіх, для ўсяго чата. Зараз дайце-ка момант. Добренько, лямпочку. Самый час терти. Перед вами лежит дивная лямпа старожитного дизайну. Плямы в Gold Shimmer. Плямы золота зихотять праз тоўсты грайм. Грайм, я не памятаю, что гэта. Ну, карацей, пакрыццё якое яго пакрывае. Калі вы набліжаецеся, лямпа трохі дрыжыць. Амаль imperceptibly. Амаль незаўважна. Так, я не адразу зразумеў, что за слово. У меня сегодня со словами, чат, прям проблема, калі што. Я буду мець праблему. Не здзіўляйцеся, прям тупіць буду месцамі на простых... Сажа, дзякую вялікі. Я на простых, на элементарнейшых словах буду тупіць. Не ведаю, что такое, прачнуўся с таким у галаве, нейкая абсолютно збітасць нейкая. Так, вы прачыталі пра старажытныя лампы, якія карысталіся, каб схаваць духаў. Вы пацерце лампу. Давайте. Лямпа адчуваецца дзіўна цёплай для вашых гарачай для вашых дотыкаў. Калі вы ачышчаеце яе ад гадоў сажы, так? Сажы, так. Ад гадоў бруду і сажы яна дрыжыць у вашых руках. Густы дым выходзіць з лямпы, падае да вашых ног, і потым ён уплывае ад вас. Гэтая пара фармуецца ў паветры і пачынае пераўтварацца ў нейкую форму перад вами, нейкі кшталт. Джин, хто прызваў? Адзін з вас? Яго твар, гэта самае, скрыўляецца into a sneer. Ну, добра, карацей, і ён... Ну, карацей, не падабаецца яму. Што не так, богабуджаны? Семеро цябе таксама адрынулі. Альбо ты шукаеш яшчэ большай сілы. Я павінен забіць цябе на месцы, бога забруджаны. Спытаць, навошта ён прыгожанькі так падабаецца? Рамансем? Гэта самае. Спытаць, чаму бы ён нас забіў за тое, што мы заяўляемся богабуджаным? Таму што гэта будзе дабрынёю. Я ведаў сілу, якую ты адчуваеш, абяцанне, якое ты даў. Мяне таксама клікалі богабуджаным калісьці. Маё божество ўсё аддала. Сілу, славу, надзею. Гэта было атручваючым. Не, ну тут intoxicating час часу можна п'яняючым, хутчэй, такое. Пакуль яна не забрала гэта ўсё. Глыбока ўнутры ты адчуваеш, што у цябе вырушыцца ўнутры твой бог. Ён супраціўляецца. Не дзіўна, што Зорл Стіса адрынула яго. Недостойны, сказала яна. Недостойны, каб быць святым. Таму яна дала ўсё іншаму. Што за пачвара будзе даваць табе такую сілу, а потым адбіраць яе ў цябе, каб абяцаць табе, што ты будзеш святлом сусвета, а потым кінуць цябе ў цемру.
Угу. Мягко спытаць, варыянтаў тут некалькі, сказаць, што богі ідуць сваімі шляхамі невядомымі, вось гэта ўсё. Другі варыянт, мягка спытаць Джина, што ён потым зрабіў. Трэцяе, сказаць, што ён дакладна не дастойны быў гэтага, навошта семерым было даваць яму штосьці, што ён не заслугоўвае. І яшчэ чацвёрты варыянт героя. Святасць могуць атрымаць толькі лепшыя, толькі найлепшыя. І мы павінны пагадзіцца, што мы згодныя з багамі. Спытаць мякка ў яго, што ён потым зрабіў. Было так шмат няправільна з гэтым сусветам. Так шмат, што я павінен быў выправіць. Так што я шукаў сілы яшчэ дзе-небудзь. Бездань сказала, што я атрымаю бясконцую моц. Што я магу быць святлом гэтага сусвету. І яно дало мне гэта. У мяне ёсць сілы, не падобныя на любога божага абуджанага, нягледзячы на тое, што ў мяне няма маёй свабоды. А яно смяялася, калі запячатала мяне ў гэтую лямпу. Будь святлом гэтага сусветла богабуджанага, сказала яно. І нават нягледзячы на гэта было больш шчыра, чым гэтае клятае семера. Так, першае, сказаць, што ён дурань, сіла нішто без свабоды. Другое, кіўнуць, мы разумеем, чаму ён так зрабіў. Трэцяе, усміхнуцца, магчыма, у яго ёсць сіла, але ў нас ёсць лямпа, так што ён дасць нам 3 жаданні. Чацвёртая фраза. Сіла альбо не, мы не будзем узаемадзейнічаць з нейкай сілай, якая служыць бездані. Зараз бы галасавалку запусціць. Таму што я не ўпэўнены. Сказаць яму, што ён дурань. Давайте так. Ён дурань, сіла нішто без свабоды. Магчыма, я прывязаны да гэтай лямпы, але я ўсё яшчэ магу забіць цябе адной думкай. Іншыя знайдуць мою турму, і калі-небудзь я атрымаю сваю свабоду. Так, а да таго моманту я шчаслівы зрабіць сваю невялікую справу і пазбавіць сусвет ад аднаго яшчэ адной папыт, як ён, лялікі багоў. Наступны, праходзячы міма імбецыл, атрымае свае жаданні. Так. Пу-пу-пум. Першы варыянт. Перакананне сілай. Гэта не наш варыянт, нават чытаць яго не буду. Сіла і інтэлект. Спрабаваць аргументаваць, што не ўсе богабуджаныя дрэнныя, і калі у цябе сілы багоў, вы можете выправіць іх памылкі. Блин, мне падаецца, у нас перакананне просто ні аб чым. Я нават не бачу сэнсу. Паспрабаваць яго пераканаць. Не атрымалася. Боже, там ажно 4 патрэбна пераканання. Я нават і не блізка. Успомніў, што хацеў спытаць. Калі ўвогуле велікодка з'явілася? Яна з'явілася, калі я першы раз гэта сказаў. Яна, літаральна там... літаральна розніца ў дзень, можна сказаць. То бок, літаральна, ось, типу, розніца ў дзень там, 1,5 была. На пытанне, што я натхніла, не адкажу, бо спойлер. Я просто даведаўся пра яе існаванне, калі ты стрыміў тую страшную гульню магільшчыка. Так, ці на ім я сказаў... Можа быць, гэта і быў той стрым. Я не памятаю. Гэта першае, па-моему... Можа быць, гэта і першае ўзгадванне было. Я магу памыляцца, я дакладна не памятаю, які стрым гэта быў. Ці удзельнічалі ў гэтым каточкі, таксама спойлер.
Так. Так, і Воукі просто не зразумее... Ну так, яму не спадабалася наша... Так, яму не падабаецца гэта прымяншэнне праблемы з багамі. У сакавіку не раней. Не, ну тыпу, там гэта не такая доўгаграючая штука. Велікодка з'явілася, ну, тыпу, адносна нядаўна, можна сказаць. Ось, і яна настолькі рудиментарная, я кажу, я на гэтым тыдню, можа, вось выходная паклупаю і выкачу новую версію на яе, такую сур'ёзную. Ось, ну, тыпу, гаворка не пра гэты. Гаворка не пра паўгады, тыпу, мы не пра гэтыя срокі кажам, мы кажам, можа, месяц, паўтары максімум. Гэта прям максімум. Таму што я не вельмі сачыў, калі гэта было. Ось, чат, вельмі хочацца, хутчэй за ўсё мы зараз ім біцца будзем. Калі пачнецца бойка, то пойдзе на перапынак хуценькі, таму што ўсё ідзе да бойкі, я не думаю, што з гэтага выйду неяк. Так. Богі адабралі ад мяне ад майго права на быць богаабуджаным, і менш, што я магу зрабіць, гэта пазбавіць іх надзеі. Пачынаецца бойка. Ну так, добра, тады ён 11 ўзровень, мы 11 ўзровень. Дадзім рады. Ах ты ж кляты. А ну, Джин. Колькі можна хадзіць? А ну, спыніся. Все, конец хода, так? Не, яшчэ не конец хода? Ды божухна. Колькі можна атакаваць? Ён за один ход неяк да халеры зрабіў. Нармальна гэта ўвогуле ці не? Добранька. Зараз, я, можа быць, мне і скончуся. Зараз невялічкі перапынак, бойка пачалася дрэнна, але я паем, і мы працягнем літаральна з гэтага моманту. Зараз буду. Ну, я адправлю вас на рэкламны перапынак, каб пазбавіцца ад прыролу тыча хаця бы на гадзінку.
Я вернуўся. Працягваем. Я не ведаю, ці чуйна вам ці не, але суседзі, карацей, ашалелі і сыдруюць зараз просто прям цэлы дзень. Я спадзяюся, вам не вельмі перашкаджаю. Працягваем бойку, калі канкрэтна толькі пачынаем, таму што нас нам ужо накідалі. Ці магу я адсюль адразу бліц зрабіць? Не, занадта далёка, так? Ці магу я скокам Фенікса скокнуць туды? Магу. Цудоўна. Здароў. Джин, кляты. Давайте звычайно атаки проводить покуль. Есть у меня подозрение, что ни холера я ему не наваляю. Так. Накидаю гэта. Накидаю паскарэнне на Ифана, які пропусціў у нас холод увогуле. І спакой розуму таксама. Разгоним яго крыху. Так, гэта праз броню не праб'ецца, але труп мы можем падняць. Правильно? Мне тело патрэбна для гэтага, так? Павука я таксама падняць не змагу, так? А дзе ён? Так, мне патрэбна 2 маны. Ну, 2 дзеяння. Ладно, тады нічога не раблю. Можа быць, варта было адысці, я зараз разумею. Так, броня холаду. На табе ў спіну крыт. Блин, ён жорсткі. Ён жорсткі, каб зда. Ай-яй-яй. А ты можаш так моцна не біць? Ай-яй-яй-яй. Так. Просто шансаў, мне падаецца, у мяне няма. Так, яго броня просто прям нават і блізка не пробіваецца мною. Так, таунт прайшоў на яго. Падаем сабе хоць броню, хоць трошки. Падняць шчыты. Але гэта ўсё лухта, канешне, у параўнанні з тым, што ён робіць. Блин, жестко, конечно. Добро, подняли паука. Резисты это все будет. Сподіваюся, не вибухне моцно. Ой, блин, я отрутил. Блин, я Ифана отрутил. Вот же холера. Трошки не то, что ожидал. Так, это паскарэнне. Гэта натхненне. И наверх сенсу подниматься нема. Просто пробягусь сюда. Конец. Блин, яшчэ телепортуецца далей. Ау. Не забей там нікога, калі ласка. Крыху подбяжым. Вось зараз дастаем. Калі фізічную броню яму выб'ем полностью, то ў мяне ўжо з'явяцца пэўныя шансы. Просто хаця бы хоць нейкія. Так. Рывок не атрымаецца. Таран таксама адсюль не атрымаецца, правильно? Я здольны яго пракінуць адсюль? Не здольны. І нават каб падняцца мне патрэбна вось туды. Бліц? Все яшчэ не знаходзіцца занадта далёка. Для бліца патрэбна 2 дзеянні, так? Бліжэй я не падыйду. На якім узроўні складанасці мы гуляем? Мне падаецца, што сярэднія. Мне падаецца, што сярэднія. Блин, может зелье брони хотя бы. Давайте отрушенное облако. У нас граната просто есть. На, отрымай гранату просто. Просто тому, что я не дотягиваюсь до тебя. Вот это. Я наш физичной броней блокуется. Вось тебе каратей, мужик. Паспрабуй зараз нашего Фейна ему пошкодить. И я зараз москитами яшчэ тебе. Под скуру тебе зарезу.
Ось так. А далей будем разбираться. Так, мы подняліся. А регенерацыя можа быць на каго? На чырвонага прынца. Яму дасталося больш за ўсіх. Цудоўна. Ухіленне на Іфана. І што б такога яшчэ? Аура ухілення? А давайте, можа быць. Давайте ауру ухілення на ўсіх. Вось так зробім. Павучок. Не могу тут добраться. А ты можешь куда-нибудь закопаться? Вось, и выкопаться. Заблоковано. Блин. Поглотнуть труп. И полечиться. Не, такое себе. Давайте сюда паучком подойдем. Просто потому что можем. Во, ён перасунул все іншае месца. Глобальное охолодживание. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Але мы все еще живые. Блин. Мне прям терміново потрібно з ним нешта зробити. Выпьем шклянку со здоровьем. И будем зараз стрелять просто. Ось так. Конец хода. Нам потрібно його спинити. Нам літерально його потрібно спинити. Охолодить його. Заблоковано. Блин, він лечиться. Я придурок. Чим він лечиться? Вода. Нельга його водою бить. Лепей за всю землею і полымя. Ну, землею, короче. Землею самое тое. Так, давайте магічная броня. Ай-яй-яй-яй. Што цікава, джин гэта істота канкрэтна, ну, полымя. Гэта злы вогненны дух. То бок нелагічна, што ён трошки водны, але зноў жа мы у сусвеце магічным. Ай-яй-яй, усіх замарозілі. Ай-яй-яй-яй. Добра. Так. Зараз скок Фенікса. Ён регенеруе, і зараз мы яго апракінем просто. Чаму ён заблокаваны ў сэнсе? Усё, вось, уранілі яго. Добра, один ход ён прапусціць. Мы яшчэ і дыхнем полымем на яго. На табе. Фізічная броня тут не патрэбная. Што я яшчэ магу? Можна было бы накласці на яго атруту, ну, ў сэнсе, это злы водны дух, но вось трошки не разлічыў я, конечно. Вось так вось, зямлёю яму не падабаецца, вось табе зямля, карацей, на мужик зямлю. Вось он падняўся, і зараз мы яго яшчэ раз уронім. На наступную яго... Блин, ён заблокаваў! Вось гэта памылка зараз была. Блин, зараз мяне забіць так можа. А ёсць нейкая штука, тыпу яго прычапіць, не даць яму хадзіць. О, дакладна. Нам атрымаецца яго чараваць? Альбо не атрымаецца? Ёсць у яго волкітов. У яго няма імунітэту да таго, каб... О, мы, можа быць, яго зараз нават і прыжучым зараз. Справа ў тым, што ў яго няма аніякай брані супраць ачаравання, і мы яго поўнасцю такім чынам падблакуем. Таму што у нас ачараванне вакол нас статус такі накладваецца. Мы зараз ідэальна просто зробім. Светлы розум. Іфан, давай-ка. Светлы розум. Так, ну і на гэтым усё, так. Вось так можна яшчэ яго ударыць. Іфан б'е харызмы, так, і перамагае яшчэ з гэтым. Давайте яшчэ хуткасць. Накладу на чырвонаму прынцу, гэта не дапаможа. Іфану яшчэ хуткасць. Раней ён за гэтага хадзіць не будзе. Чаму ён нават пазней пачаў хадзіць, я не разумею. Так, маланачкай мы туды трапіць не можам. Вадой мы туды не б'ем. Вось маланачка і кайласачка.
Так, шакаваны, цудоўна. Хацелася просто яго застаніць бы. Павучок. Так, наклаў броню магічную на сябе. Телепортнуўся далей. Наклаў дождж. Добра. І ўсё. Не, яшчэ штосьці зробіць. Халоджванне, добра, замарозіў Фейна. І глобальнае халоджванне. Пакуль мы перамагаем, але вельмі такое мы робім. Ведаеце што? Стралою, якая яго пракіне. Оп. Усё, ляжы там. Раз. І ўсё, пакуль усё на гэтым. На сябе накладзі рэгенерацыю, калі ласка. Опс, паслізнуліся там дзесьці на кавалачку льда, немялічкім небачным. У сэнсе ты не бачыш цэль. Што табе там перашкаджае-то, мужик? Іфон? З табой усё ў парадку? Ты сляпы, можа, зараз? Мокры дне. Чаму такі позірк? А, вось зараз бачыць. Я не разумею, што там такое. Кожны раз, як стрымы гляджу, хочацца вярнуцца да гульні. Але гэта зноўку спачатку трэба такі ўжо файныя шахі. Ну, тактыка цудоўная. Просто, я кажу, я выгарэў літаральна просто за адной той же самай выспы раз за разам, і мне, як падумаю я калі думаю аб Divinity Original Sin 2, я выключна думаю пра гэтую выспу кожны раз. І мне складана себе перадолець запусціць гульню, але вось калі вось зараз мы гуляем, тыпу нарм. Калі ўжо запушчана ўсё ў парадку, у мяне няма флешбэкаў. Знато далёка. Подойсти? А, на Юноблиц не хапило. Ладно. Ладно. Чтоб ему такого ось, фаербол хопить. Фаерболом зачепить. На, фаербол. О, блин. Жесть. Я... За бочка, может, стояла по дороге, альбо что-то такое, и карацей нас ляснула бочкой просто. И к этому не дотягнем, так? А, блин. Ну, давайте просто стоять. О, да давайте паучка. А, паучка там бессанкционно выкликать. Давайте вот тут. О, будет паучок. Закопаться не отрымается? Во, отрымается, но вот перекопаемся еще тут. Выпаузим до его. Hello. Нем. Ён же нікога не заб'е зараз апошнім ходом сваім. Регенерацию наклал, добра. Заблокавана магічна броню. Не халеры разумненькі такія. Ён на ачараванне ўсё яшчэ так і не атрымаў, таму што за кожны раз удала карыстаецца сваімі здольнасцямі. Но у цябе няма ніякай броні фізічна, так што убывай, мужик. Ён просто упадзе на зямлю, і зараз мы яго будем дабіваць уже на зямлі, просто біць. Раз. Два. Ой, не тое. Давайте ось так. Просто мне няма сенсу савацца зараз за Фейна. Фейн памрэ, калі будзе занадта шмат бегаць. Так, што я магу такога ляснуць бы? Мне маланочку бы якую у яго засадзіць, але не атрымаецца. Давайте просто конец хода дадзім іншым пахадзіць. Ён усё роўна пропускае свой ход, атрымліваецца. Блин, я ему так не пробьюся. Стрел раз. И яшчэ раз стрелу оборонить. Оп, пропускаю яшчэ ход. Конец хода. Во, вось зараз можна пробегать. Там мае сэнс спрабаваць залезці ўвогуле. Не могу добраться. Давайте вот сюда заберемся. Фейн греется, так ён тут это горить. Гарачий хлопец. Увогуле. Так, давайте-ка москитами, что ли. До некроманта и полечимся трохи. Во, нормально.
Хоч штосьці карыснае. Так, і натхненне кінуць. Бо не асабліва нармальна там атрымліваецца змагацца, там усё заблакавана. Так, вось он падняўся. Блин, ён кожны раз, калі падымаецца, ён атрымлівае сабе нармальны такі кавалак фізічнай брані. Давайте правоўк. Так. Падняць шчыты. Мы будем настреливать ему просто в упор. Раз. Это простреливая насквозь, так? Не, мне не хопить тады. А, не, почекайте-ка. Я могу его забить зараз вот этой атакой. Потому что насквозь броню бьет. Цудовно. 7700 досыда. Цудоўна, мінус гэта. Я думаю, што я бы яго не перамог на нейкім, ну, на высокай складанасці. Ён прям жорсткі нейкі. А, да яго нічога і не засталося. Яго цела няма. Ён просто знік. Блін, і лута ніякага няма. Можа лямпачка пойдзе? Сусветным днём працы з дому ўсіх прычасных. Мне прафесійны празднік тады. Дзе лут? Я не ведаю, ну типу няма ніякага лута. Зараз вернемся назад, можа быць лямпа, ад лямпы штосьці засталося. Але і тут нават няма нічога. Просто 0. Абсолютно 0 лута, нічога няма. Я можа пастаравіць нагу ворагу без ног? Нельга. Адсутнасць нагі даказвае тое, што нагу прастрэліць нельга. Нельга прастрэліць таго, чаго няма. Можа ў яго астральная нага ёсць. Фантомная нага можа быць ёсць. Вось яе можна прастрэліць. Так. А што нам з гэтым рабіць? Mordus Excavation Site. Так. І што? Чым прыкалдаць? Гэта ж квест тут быў, так? Так. Мы знайшлі алтар, ён выглядае даволі старым. З поўнай кнігай мы ведаем, што можам призваць Dunas Undertaker with source infused mutton and appease with it with a specific ritual. Геральт смерці выклікае істоту, якая называецца Undertaker. Undertaker гэта, ну, па сутнасці можна альбо прыслужнік, альбо, ну, чакайце-ка, Undertaker. Не-не-не, Undertaker гэта той, хто забірае, блин. Undertaker, мінінг. Мне просто падавалася, што гэта магіччык, па сутнасці. Падрыхтоўка мёртвых целаў для пахавання і крэмацыі. Вось, Undertaker. Вось, типа магіччык, карацей. Я пра здольнасць Стефана прыбіць ворага да месца, там нага намалявана. Ну, яна як бы накладвае пра тое, што накладвае статус crippled, а гэта значыць, што ён можа быць запаволіць можна рознымі спосабамі. Типу, вось такая логіка. Слухайце, я нешта не падумаў, у меня ж можна вось так скарыстацца. Во. Альбо няма духу. Ну гэта археолог. Блин. Я толькі не зразумеў тады, што мне патрэбна. Source infused mutton. Я можа нешта, блин, штосьці не зразумеў тады. Мне то опцый няма ніякіх. Не, тут нельга неяк паўзаемадзейнічаць. Гэта рэстлер. Не, насамрэч, я першае, што ну, я адтуль гэтае слово і даведаўся ад рэстлера. Вось, таму што я малым, у мяне была WrestleMania гульня на Сеге, і там, карацей, быў Undertaker. Вось, я такім чынам слова гэта вывучыў. Ну, типу магіччык, нешта такое. Яго такі яшчэ выхад на сцэну быў круты. Не, пачакайце-ка, гэта WrestleMania была на кампе. Не, на Сеге яна не магла быць, яна занадта крутая. Чакайце-ка, WrestleMania зараз. WrestleMania. Блин, іх там мільёны гэтых выйшла, WrestleMania.
Сега? А не, на Сеге был реально Андертейкер, он там эту самую плиту могильную доставал, убил. На Сеге есть. Так, все ж таки Сега, вы мне не подманывая мои вспомины, я не придумал это себе. Так, реально, Рестлмания на Сеге. Блин, там усяго 8 бойцов было. Окей. Калі мне зараз не падманывае мяне гэта самае скриншот адтуль. Весёлая гульня. Я увогуле з рэслінгам, з такім сусветам рэслінга увогуле пазнаёміўся праз гэтую гульню, я не ведаў, што так можна. І на ТВ ён таксама легендар. Ну, я на ТВ ніколі не глядзеў. Бок у мяне ўсё, маё знаёмства з рэслінгам скончылася на гэты... Не, ладно, была яшчэ нейкая гульня на комп, і там я яшчэ гуляў. По-моему, Undertaker там таксама быў. Вось, там даволі прыгожа было. Але, ну, абмежавана, скажем так. То бок яна не той, каб там нашмат было. Больш. Лут знайшоў. У іншым месцы лут знайшоў. А вы хваляваліся. Так. Разумныя паножы. Добра. Розум, ініцыятыва, супраціўленне. Мне падабаецца. Падабаецца. А wits, пачакайце-ка, wits гэта дае верагоднасць крыта. Блин, я на інтэлект патрабуюць. Ну тады тут альбо Лоіс, альбо Фейн. Wits, Retribution, Perseverance. Я, может быть, Лоис дал бы. Не, Фейну достается апошнім часам. Давайте ему нейкие поножи нормальные. Ну и вось и нормально. А это отправим на продаж и отправляем до Фейна. До Ифана, пардон, блин, я их плытаю, потому что Ифан Фейн. Гэта нагавіцца разумнейшая за некаторых людзей. Ну вось, дарэчы, яшчэ адно з паляпшэнняў учора, якое зрабіў для бота. Зараз, калі каманда хваста паказвае, яна не паказвае пункты, якія былі адпраўлены, пераразмеркаваны з іншай гульні, тыпу з іншага гульца. То бок там у нас быў стрімер-бот Дед Максим, зараз гэта просто прыхавана. Так яно не будзе паказваць такога. Ну там яшчэ мелкі і бах выправіў яшчэ адзін мелкі, які з назвай стрімер-бот, яно бы дадавала бы прэфікс там стрімер-бот, але для вас гэта не супер важна. То па сутнасці гульні на вылет у нас псіханаўты, і там насамрэч за іх накідалі цмок, містер Сінкер, і выпадкова псіханаўтам прыляцела пераразмеркаваныя пункты Деда Максима. Вось і гэтыя пункты ўжо, можна сказаць, не належаць Деду Максиму. Яны належаць ужо проста галасаванню, і яны таксама будуць размеркаваныя і куды-небудзь адпраўлены. Так. Я не разумею трохі з гэтым месцам. Так, яшчэ раз квест чытаем, так. Keep calm and carry on. Мы знайшлі алтар, які прызваць. Ну... З поўнай кнігай мы ведаем, як прызваць яго. Source Infused Mutton. Давайте-ка я інтэрнэт спытаю. Я, можа, нешта такое знаходзіў, просто забыўся. О, людзі шукаюць гэта. Source Infused Meat. Дзе мне яго знайсці? Гэта рэцэпт. Гэта патрэбна закрафціць. Добра. Мне патрэбна тады да... Ну, давайте паглядзім, можа, у мяне ёсць мяса. Блин, пошука па гэтай штуцы ўсё няма. Не падабаецца. Зараз прыйдзецца ўсё уважліва пераглядаць. Нам, карацей, патрэбна даволі драгацэнны, дарэчы, ресурс, якога абмежавана. Хэм, рибс. Мне патрэбна набыць такое мяса. Мне патрэбна ў горад. Матан гэта тып мяса, просто Source Infused, я такі, у сэнсе. О, мясная лаўка. Можа, ты адразу такую прадаеш, Роу Матан, вось оно. Так. Набываем. Збалансаваць, набылі.
Зараз ми заховаємося, щоб ми правильний рецепт зробили. And see fish with flaking scales, tumors, and, in one case, 3 heads. It's free to fair travels, friend. Так, добре. Пум-пум-пум. Короче, гэта інгрэдыенты, а дзе вось гэта, по-моему, так? Вось гэта камбінаваць. Цудоўна. Мне... А мне ёсць, можа быць, гэта як... Цікава, можа быць, у мяне ёсць, типу... О, вось, source infused meat. А, у мяне так прямо быў рэцэпт. Вось, мне толькі патрэбна было просто набыць. Вось оно, мяса. Усё. Мы далі на гэта source орбы, а один source орб, а яны дарагія, прям каб з дату, бок мы зараз па сутнасці прям патраціліся нормально. Адзінае зараз прыйдзецца зноў бегчы туды. У рэцэптах ёсць. Так. То бок, ну, я не здагадаўся, што рэцэптик ёсць. Ну і зноў жа, перапынак, блин, праблема трохі ў такіх гульнях гуляць з перапынкам. Ось так, я просто скажу, каб бегалі туды, і самі разбяруцца, як дабрацца. Збегаць на карабель? Чаму? Зараз? Типу, гэта абавязкова? Просто не бачу сэнсу. Просто што я там забыў? Мне, па сутнасці, гэтую мяса пакласці вось сюды, і ўсё добра будзе. Там хан кожны левел табе можа што заўгодна прыносіць. Блин. Эх, ладно. Давайте на корабель. Это важно. Калі мне там могуць штуки даваць. Адарваны твар чалавека. Заберем с собою. Чому бы не? Просто так. Сержант Зрилла. А, ну и на этих самых можно. Наемники. Вось хан. Так. Можно взять. А, ну типу, тут розное абсолютно. Блин, божухна. Ні халеры. Ні халеры у яго ўсяго. Я не памятаю зараз альбо пазней, але орбы таксама можна. Праблема ў тым, што яно не ў парадку гэтым самым алфавітным, таму патрэбна уважліва праглядзець усё. Аугментар, павбол, болетос, ага. Мне дрэнна такога спіса становіцца. З таго, што ён просто не... Калі б ён быў гандляром і, тыпу, бесплатным гандляром, на выбар, тыпу, адна ўзнагарода інтэрфейса кіняваць. Просто гэта інтэрфейс, гэта жесть. Давайте аугментар, просто так. А, я паспытаў, і ён збег. Ладно. Я не зразумеў ад пачатку, як гэта працуе. Я не памятаю зараз, альбо пазней. Так, гэта я чытаў уже паведамленне. Жорстка, конечно. А дзе там спуск униз? Ось. У нас на кораблі ўвогуле нікога больш не засталося? Дзе ўсе? Ну, реально нікога няма, просто цішыня поўная. Сумна нават неяк. На наступным левеле забереш. Зразумеў. Давайте просто на мапу. А, блин, я... Reaper's Coast. А можна неяк выйсці на вонкі? Не? Адразу. Не, нельга. Так, вяртаемся ў горад, зараз зноў будем бегчы.
Ляцім. Это займе пэўны час. Зараз мы тут прызовем гэтага андэртэйкера. Магіччыка будзем выклікаць. Будзе нейкая пачвара. Па сутнасці, гэта нейкая істота, якая там да багіні Дуны. Дуна гэта багіня, наколькі памятаю, дворфаў. Вось, і яе штуку гэтую выклікаем. Трэба толькі рытуал не забыцца, там яшчэ пачытаць, як у іх там звычайна гэта адбываецца. А то яна нам лыч сажрэ. Дарэчы, на наступнага ўзроўня, калі мы кажам пра ўзроўень, не той, каб супер... А, божух, на не, далёка яшчэ. Мы джина забілі, ён даў 7000, а нам яшчэ да наступнага ўзроўня яшчэ 50, ну, крацей такое. А джин быў не проста, я скажу. Нормально так супраціўляўся. Потом адстае. Ось, яшчур. Так, ну што, усё. Ритуал перачытваем. Там... Так, усё. Где там книжечка? Па-па-пам. А можна неяк просто вось нотатки? Правильно? А? Нема нотаток? А дзе яно? У якой катэгорыі яно тады? Ну давайте так глядзець. Так. Але я ж чытаў, я ж не ляснуўся, правильно? Дзе оно было? А, вось оно. Я просто не туды глядзеў. Так, я не туды глядзеў. У Ефана. Так. Нізка пакланіцца з адкрытымі рукамі. Потым яны благословенне пер'яў павінны паспытаць, і потым, калі ім дазволяць сказаць, чаго яны жадаюць. Выратаваць душы падшых. Вось. The slab remains lifeless. Так. You sense power. Your memory, the details. The central rune is half the rune. The melody is similar to. А, то бок нічога нельга, трэба просто пакласці яго самастойна. Ось оно. Оп. Спрацавала. Упс. Магіччык Дуны. Твоя душа не належыць Дуне. Чаму ты выклікаеш андэртэйкера? Смерць, якая паядае. Падняць свае рукі і адысці. Падняць свае рукі і адступіць. Але я павінен гэта самае. Мы... У нас былі мірныя жаданні. The beast tilts its head inquisitively. You feel a psychic push urging you to speak quickly. Так, добра. Яна нахіляе галаву, ты вы адчуваеце псіхічны ціск, патрабуючы ад вас хутка казаць. Мы тут, каб атрымаць яе благословенне. Падняць рукі, адступіць? Але я павінен ну, тыпу, не адступіць, я павінен нахіліцца. Блин. Глядзі, зараз ён прапануе табе нейкую жудасную хтанічную гульню. Давай паглядзім. Ён надзінча чымсьці падобны. Таксама часта птакам, птушкай такой выглядае. З Вархаммера. Так. Я ж чытаў. Дык я чытаў. Там сказано нахіліцца, але не адступіць. Блин. Я ж літаральна прачытаў. Ну, што там же няма такой опцыі. Альбо я неуважліва чытаў. Зараз яшчэ раз прачытаю. Блин, я не могу перачытаць. У нас мирное ожидание. Так, мы ждаем атрымаць благословлення. Кожнае падаючае пяро
А це, як це, судіть твоє серце. Act with honor, or be consumed. А, ось зараз почався ритуал. Ось зараз він почався ритуал. Так. Блін, я не веду, ви чуєте гэта ці не? Мене так раздражняе, блін. У мяне просто свідрують і свідрують, гэта не скончваецца ніяк. Я гэта так не люблю, а зараз у мяне яшчэ ёсць. Давайте, карацей, я, может быть, зараз гласней пачну казаць, але я хаця бы сабе заблакую гэты самае. Блін, неяк дзіўна яшчэ. Ну, хаця бы я заблакаваў... Блін, я сябе як у акварыуме адчуваю тады. Я просто сабе моніторинг навушнікаў там выключаў. Просто калі моніторинг навушнікаў выключаны, ну, ты, типу, я сябе не чую, то і суседзяў я амаль не чую, але я і сябе не чую. Вось. У мяне робот пласмок прыпоўз і не чую свідраванне ў Варшаве. Ну, гэта ратуе, так. Ён там сабе... Просто, ведаеце, зараз яшчэ свідруюць, калі робот пласмок гэты ўключаецца, і таксама ён шуміць, так, і ўсе гэты фонавы шум, і ты яшчэ спрабуеш сканцэнтравацца на чымсьці, гэта прям капзда. Як параход гудзіць. Ну, вось, карацей, яно падобна на параход там дзесьці на фоне. Насамрэч, я на вадзе зараз і ў акіяне. Я там параходы мимо праходзіць. Так. Вось оно. Вось толькі зараз пайшло нахіліцца з выцягнутымі рукамі. Beast leans closer. Its pupils Істота нахіляецца бліжэй. It is Яе дыханне ахутвае вас. Яна падрыхтавана, каб скокнуць. Form must offer an answer. Веруючы павінны прапанаваць адказ, які твой. Ціха. Калі мне скажуць, тады ціха паспытаць благословлення. Вось гэта, по-моему, было, так? the creature perks up, blinking rapidly with anticipation. Так. Яна блінкае, боже. Міргае ў чаканні. Чаму? Так. Першае, сказаць, што мы жадаем выкарыстаць яе сілу, каб стаць святым. Сказаць, што мы жадаем выратаваць душы падшых, гэта правільны адказ. Адмовіцца, сказаць, што нашыя мэты толькі нам і належаць. Чацвёртае, сказаць, што мы просто жадаем цудоўны сет брані. Пятое, выцягнуць зброю. Не, мы жадаем выратаваць душы падшых. The vulture drags its talons across the altar. Яна працягвае свае кіпцюры па алтару, глыбока упіваючыся імі у паверхню. Вы рыхтуйцеся да атакі. Right is true. Твоя райд. Call upon me. Ну, скажем, твои ожидания справедливые. Не клич мяне больш. Добра. Я атрымаў благословленное пяро. Что такое? Что за яно? Компонент для крафта. Ритуал ініцыяцыі выканалі. І куды мне гэта выкарыстаць? У мяне ёсць рэцэпты якія? Можна сартаваць толькі тыя, якія я магу рабіць. Скрутак тэлепартацыі магу зрабіць. Рэцэпты шмот. Добра. Вось show unavailable можна прыбраць. Броня. О, мантыя. О. Ага. Бачу. Я не ведаю. Цікава, цікава, давайте зробім. Ну, гэта па сутнасці для сета брані гэтага толькі можна, так? Ну, давайте. Любая кожаная броня. У нас скурная броня. Я спадзяюся, у нас не нейкая там дорогая поясыдзіна гэта. Блин, просто танную бы якую набыць спецыяльна под гэта. Бо шкада дарагія. Там на продаж у нас ёсць. Так, это добрый сет. Просто у нас адзіны, хто будзе яго пранаць, гэта Ифан, а у Ифана просто касмічная хрень. Нейкая. Ну, нічога, зараз паглядзім. Я зараз, можа, спецыяльна броню нейкую там набуду, каб сет нейкі.
Так, а гэта па кніжачках. А, вось, чел па броне. Buying or selling? Супер танное нешта. Ну, нават супер танное мне нормально обойдется. Давайте, так, if on... Так, почекайте-ка, покидаем. If on... Ты гандлюй. Buying or selling? Спачатку if on прадае тое, што не патрэбна. О, блин, тут нават не ідэнтыфікаваны шчыт, калі такое адбылося. Wouldn't you like to know? Так. Ну, шчыт мне хутчэй за ўсё не патрэбныя. А можа і патрэбней, упэўнены. Ты можаш сам зрабіць, калі хапае частак. Я разумею, просто што... дакладна, я ж сам магу прям рабіць. Добра. 4D ініцыятывы. Мне падабаецца гэта ідэя. Я, можа, дам зараз гэты шчыт. Вось так, замяню. Вось. Броня тая ж самая, менш retribution. Retribution гэта вяртанне пашкоджанняў. Накладывае палаючы статус пры кантакце, але вось гэтая дадатковая ініцыятыва насамрэч тое, што патрэбна. Ініцыятывы колькі ў яго зараз? 22 становіцца з усім. І гэта вельмі няблага. Няхай раней ходзіць. Wars are brewing, my friend, and we may find ourselves on different sides, in which case prices will go up. Buy now Так. while you still can. На продаж, усё, што на продаж. Гэта таксама. І гэта нам не патрэбна, гэта ўжо старэлы. Просты пярсцёнак. Так. Slayer накладывае статусы, але ў нас ёсць лепей, у прынцыпе. Хаця не настолькі лепей, прям лепей. Мне просто падабаецца, што ён статусы накладывае роз. Не, я пакіну яго, няхай валяецца просто пакуль. Давай-ка грошкі мне. Дай мне грошай. Мне якраз не хапае, у мяне 15 000 усяго. Добра. Так, давайте покрафтим. Зброю адмяніць броня. А не магу я зрабіць броні. Таму што просто у мяне адсутнічае такі рэцэпт. У мяне няма рэцэптаў на броню, просто. Я не ведаю, дзе я іх прадрабаў, але просто адсутнічаюць. А зараз я магу, дарэчы, тую броню ўсё яшчэ зрабіць. Просто мне цікава, якая яна пойдзе якая залічыцца, карацей. Ну вось яна прыбралася, хутчэй за ўсё ён дарагую вельмі хацеў нейкую выкарыстаць у мяне. Паспрабуем з мантыі і паглядзім. Buying or selling? Добра, мне патрэбная броня. Это не скураная, это не скураная. Блин, а якая лічыцца скураная? Вось гэта скураная, просто па выглядзе яны іншыя. Блин, лухтанейкая. Гэта кальчужная, але кальчужная можа быць, ну, блин, яны дарагія. А ёсць для бедных нешта варыянт. На Dex. Дакладна маеш рацыю. Ну, гэта патрабуе фінес, а не Dex. Ну то бок фінес гэта мейл, а гэта, блин. Накладна на Dex, яна ж на фінес у мяне просто ўся, якую я тут бачу. Сила, інтэлект, фінес. Хаця, ну тут па сутнасці ёсць Dexterity, так? Ну тут няма Dexterity, тут ёсць фінес толькі. Няма такого параметра. Давай-ка мы отсортуем по коштах, по золоту. Сверху самое дорогое, так? Сверху самое дорогое. Самое танное унизе. 114 вось гэта покладем. Гэта таксама танненько. Початочки ёсць. Шалом за 200. Так, это интеллект потребує.
Так, во, нагавіцы яшчэ. Гэта на сілу нагавіцы. Вось гэта за 700. І вось гэта фінес. Блин, может быть, я их якраз таки продал. Ну ладно. Вось гэты набор 1200 будзе ставаць. Гэта ўсё ДНД. Так. Уплыў. 1290. Даволі дорага, але мне падаецца, ну таго варта. Аднаго камплекта не будзе, я зажадаю паглядзець просто, што мы накрафцім. Давайте захаваемся. Не магу я зараз захавацца. Ну, я перад гэтым захоўваўся. Павінен быў. 1000 не так дорага, насамрэч. У нас грошай зараз хапаем. Так. І робім броню. Раз. Ног толькі не будзе хапаць. Зараз гэта ўсё скрафцім і потым будзем вырашаць, што будзем рабіць з апошняй часткай. Так, куды яны трапілі? Вось оно. Ні, халеры! Так, а што сет дае яшчэ поўны? Просто гэта настолькі ускок у гэта самае усіле у брані, гэта просто жэсць. Каб вы разумелі, зараз у мяне бягучая вопратка капітана, тырана. Яна дае 18 фізічнай брані, 44 магічнай. Гэта дае 118 фізічнай і 72 магічнай. Гэта у адным выпадку гэта прырост амаль у 10 разоў, у другім гэта самае у 2 разы амаль. Ачмурэць просто. А зараз чытаю, што робіць сет. Сила магіччыка Дуны узмацняе ўвесь сет, подвышаючы ўзровень брані да 14. Паглынанне трупаў узмацняе... Гэта яна заўсёды будзе тыпу расці ў сіле? Я жадаю. Добра. 14 левел full set. А ён зараз тыпу напісана, што ён 14, то бок ён зараз тыпу 14 ўжо. У чым падвох, ну я вось не магу зразумець. Яна ўжо ўсё напісана, што гэта 14 ўзровень. Сказана, што паглынанне трупаў узмацняе і далей таго, хто яго носіць. Гэта вось гэта штука дае крылы, ногі, падкрадванне, трапнасць. Блін, яна ўсё прям моцная. Так. Ну, яна прям моцная. Штука перфорацыя. Set perforation. Ладно, так, робім апошнюю частку, пофіг, колькі яна там каштаваць будзе. Мы апранаем гэта. Просто, глядзіце, моцная штука тырана гэтая ёсць. Вось. Дзюрачкі ў вораг з'явіцца. Ну, перфакарты будзем рабіць. Дык вось, яно прям файнае. Што мяне бянтэжыць, што так, гэта інтэлект, вось оно дорого абыдзецца, просто танны, можа, дзесьці звычайная ёсць просто штука, не магічная. Можа, камусьці я запіхнуў, просто прадаў штосьці. Так. Пу-пу-пу, ну вось і набутак, але тут няма нагавіц. Так, вы, можа быць. Звычайна з таго ўзроўню, на якім ты завяршаеш квест. Ага, зразумеў. Так, вось гэта танней будуць. Гэта значна танней. Яны мне абыдуцца на 700 монет танней. Цудоўна знайшоў. Так, і зараз сыходзім і крафцім. Чмурэць, канешне, броня. Вось яна нагавіцца. І апошні сет броні. Вось, і квест скончаны яшчэ 200 дадатковага досвіду. Ну, пранаем тады. Раз, два, 3, 4. І нагавіцы Dust Blast, якія дае здольнасць яшчэ дадатковую. Вау, канешне, ачмурэць просто. Фейн... Глядзіце, крылы атрымаў. Воу.
Давайте-ка яму яшчэ вось так. Во, ўсё. Іфан просто жесть. Во, крутота якая. Напрыклад, у нас есть часткі сета пажыральніка, там яны ўсю гульню збіраюцца. Рукі, напрыклад, 8 левел, ногі 11, а фул будзе 20. Зразумеў. Ну, гэта і так уже 14, яно вось на 14 фіксуецца. І што цікава, у яго з'явілася здольнасць паглынаць гэтыя самыя. Зараз я стрэлы тут сабе паразбіраюся трошки. Так, вось яны стрэлы упарадкаваліся, і вось яна здольнасці палёта, здольнасць паліморфа. Так, вось яна таксама. Вось так, вось так. Давайте. Ён палёт, дарэчы, адну толькі патрабуе, што цікава. Я ж магу вось так зрабіць. Так? Это 3 патрабуе. Вось так усё упарадкавалі, правильно? Упарадкавалі. І зараз тут яшчэ гэтая здольнасць трошки парушыць мне тут планы. Ось так прыкладна. Зараз можна паглынуць труп, палячыцца і падвысіць свае пашкоджанне. Усё, зразумеў. Можна, карацей, трупы паглынаць і на 3 хады атрымліваць сабе пашкоджанне, ну, тыпу, атрымліваць павялічанае пашкоджанне на 15%. А што таке перфорейшн? Яшчэ 8-9 пранікаючага ўрону пашкоджанняў да ўсіх атакаў і здольнасцяў. У нас ёсць крылы і дыстанцыя зброі і здольнасцяў падвышана на 4 метры. Чмурэць просто. Жесть. Яно выглядае, ведаеце, я выбачаюся, але гэта такая, тыпу, галоўны герой, не вось гэты, тыпу, Іфана, якога мы створили, вось он, мейн character, тыпу, як анімешны такі. Знайдзіце галоўнага героя ў анімэсе, так, дзе-небудзь. Ось. Хто галоўны герой? Вось гэты чел, насамрэч, галоўны герой. Чым мінус, я не ведаю, я не разумею. Ну, які б мінус не быў, потым разбяромся. Мінус у тым, што прыйдзецца яго раней ці пазней памяняць. А мне падаецца, з ім просто, тыпу, зараз паглядзець, броня у Фейна і Іфана была прыкладна аднолькавая. Зараз Фейн у нас наш аватар, па сутнасці, так? У яго здароўя 295, запомнім гэтую лічбу, так? 295 здароўя, у яго 71 фізічнай броні, 70, так? 280 магічнай. Іфан, які быў прыкладна на адным узроўні, у яго 420 здароўя, што у разы больш. Ну, у прынцыпе, мы яму канстытуцыю разганялі, таму што яго забівалі занадта агрэсіўна. Фізічнай брані 419, магічнай брані 279, столькі ж колькі у Фейна, які поўнасцю ў магічную браню збіраецца. У параўнанні наш танк, ён мае больш брані, чым наш танк. Здароўе толькі трохі менш. А ці дзе у CRPG пракатыя рэчы, які-небудзь меч 1000 праўду, які, як высвятляецца ў канцы гульні, пры кожнаму змахе спаўніў недзе ў свеце кобальда-забойцу. Карацей, ну, тыпу, так, тут можа быць такое, чаму не. Паркета сейт, так, мы першым яго сабралі, у нас ён ёсць. Сет тырана быў. Так, калі мы гэта выканалі, правильно? У нас же там нічога не засталося. Правильно, ёсць. Закапаць мінулае. Блин, мяне пужае гэта колькасць квестаў. Я вельмі не люблю, калі у мяне прям шмат квестаў. Тыпу, квестаў павінна быць, на мой погляд, тыпу, десятак у цябе адначасова, не больш. Больш гэта лухтаненька. Просто сама магчымасць сабраць 10 квестаў, гэта уже само по сабе пужаючая для мяне перспектыва. Так, мы зараз ідзем туды, дзе мы не хадзілі. Мы там мы нават, вось, дарогу мы до конца не даследавалі, там яшчэ можна агледзець. Пячора нейкая ёсць, тут квест яшчэ ёсць. Закінутыя припасы. Іфан зняў сет капітана, так. Але я ж скажу, за апошнія боек 10 гэты сет ні разу не змяніў сітуацыю.
Типу, лепей Іфана просто заўсёды забівалі з дыстанцыі. То бок ад яго просто адзінае, што гэта штука рабіла, гэта ворагі трымаліся ад яго далей. І ўсё, яны не спрабавалі ў бліжні бой ісці. Калі я за Іфана скакаў да ворагаў, каб ачараваць іх, яго забівалі, просто тэлепартаваліся адтуль і забівалі з дыстанцыі ўсё роўна. То бок, па сутнасці зараз я за Іфана магу не клапаціцца бліжэйшыя, узроўня 4 абсалютна аб яго стане. Цяпер ён можа зверху напляваць на... Так. Прыкалдас у тым, што яму зараз пофіг абсалютна. Ой. Ну, в прынцыпе, мы ж не баімся атрута, правильно? А як іх прыбіраць? Я забыўся ўжо. Іх можна накрыць нейкім прадметам просто? Мы-то нічога не баімся, нам-то пофіг. Мы undead. Давайте якую вось... Острый... нельга туды пакласці. Так... Схаваная праклёны былі. Тэнчык просто ні разу не стрэльнула. Тыпу, схаваныя праклёны былі, я ў пэўны момант імі карыстаўся, яны ні разу не стрэльнулі, і гэта было нецікава. Мне было нецікава. Тыпу, я ведаю пра праклён, яно ніколі не страляе, яно патрабуе вельмі складаную мову, нейкую вясёлую, так? Яна ніколі не страляе, але потым я зразумеў, што калі гэта стрэльне, і гэта будзе драматычна, і гэта праўда, і тыпу я ведаў, што яно было так, а вы не, гульцы не ведалі, я зразумеў, што гэта не круто. Вось, міміка манеткі, які распаўсюджваецца і паглынае і робіць іншыя манеткі, і так становіцца цэлая натоўп мімікаў манетак. Вось пра гэта, альбо іншая яшчэ нейкая была. Тыпу, скар па адной манеткі. Тыпу, знаходзіш цела, і на целе знаходзіцца манетка. Насамрэч, гэтая манетка і зжэрла гэтага чэла. І, тыпу, для тых, хто абвароўвае трупы, гэта мімік, які паглынае іх. Вось, глядзіце, просто ёсць такая штука, што неважна, наколькі гэта праўда і наколькі ты гэта прадумаў за просто майндгейм. Так, вось гэта, які губляецца сярод іншых манет. Так, а потым паглынае. Так. А потым хто-небудзь абірае цела, знаходзіць манетку, і так працягваецца цыкл. Вось, горад мімік, ёсць яшчэ цікавы канцэпт. Карацей, глядзіце, я якую думку хацеў сказаць. Ёсць такая хрень, як булшит, карацей. Ты, як ДМ, не можаш некаторыя штукі рабіць, таму што тое, што крута гучыць на паперы, не абавязкова крута будзе ў гульні, так? Тое, што вы чытаеце там ачмурэныя гісторыі ў інтэрнэце, гэта крутыя гісторыі ў інтэрнэце, большасць з якіх ніколі не існавала ў рэальным жыцці. То бок, ніхто іх насамрэч не адыгрываў і... Так? Эта штука... Але можна пазбавіцца? Мне просто зараз Серлора сам себе заб'е. Слухайте, а не магу яго там спаліць неяк? Ты типу, нечто кшталту... А дзе Серлора? Серлора вось там. Давайте паспробуем спаліць. Я просто не памятаю, іх пазбавіцца. Вось, і ёсць праблема з такімі ідэямі. Гэтыя ідэі часцей крутыя на паперцы. Вось. Яны, звычайна, не працуюць так, як хацелася, каб яны працавалі. Блин, а што, я не магу яе забіць? Давайте пачакаем. Я пачакаю, пакуль... Вось, ўсё скончылася. Я зараз аднясу яе вось сюды, далей. Вы бачыце, што ўсіх атруціў. Зараз я яшчэ раз атручу. Выбягайце, правильно робіце. Нездаровая гэта штука, там, толькі дрэнна будзе. Просто я оттуда достать я не мог. Вось так. Фаерболом. Я не могу ей нанести пошкодження? Ці что? Так, она не дамажится. Что мне здесь зрабіць-то? Вось. Таму некаторыя гісторыі яны добра чытаюцца на паперцы, але ў той жа момант, калі ты яе адыгрываеш, яна падобную сітуацыю, яна вызначаецца, што булшит і людзям не падабаецца.
Вось. Вось такая вось праблема. Таму праклён, які вы не чакаеце, што дзесьці стрэльне, ён крута гучыць на паперцы, ён крута гучыць для ДМа і для таго, хто назірае з гісторыі збоку. Для таго, хто ўдзельнічае, не весела. А калі вы збіраецеся на ДНД, вы жадаеце добра пабавіць час разам. Вось і ўсё. Вось за гэтага вялікага нюанса, скажем так, які прям уплывае на тое, як ад кропкі гледжання, ён уплывае на тое, як усё развіваецца. Ну, просто так працую. Я просто по досвіду свайму скажу. Так бываюць людзі, каму нарам, а ёсць тыя, каму не нарам. То бок, ну, гэта такая, настолькі тонкая хрень, што, ну, так, можа быць, якому-небудзь сталу і зайдзе. Я ведаю, што большасці людзей такое не спадабаецца. Типу, якога хера? Вось. Просто не весело, просто не весело. Ось, таму праклёны, з праклёнамі цікавей працаваць, калі зараз прыклад, як я лічу добрага праклёна, які так у мяне таксама я не скарыстаўся ім. Адзін я паспрабаваў неўдала, не вельмі неўдала, не так, як я хацеў. Карацей, праклён павінен, вы павінны ведаць, што чым вы рызыкуеце. То бок, па сутнасці, вы ведаеце, што гэта прокляты прадмет. Вы, ну, то бок, вам літаральна кажуць, гэта прокляты прадмет, што ты будзеш з гэтым рабіць. Альбо яўныя вельмі прызнакі таго, што ён пракляты, і ты, калі яго атрымліваеш, ты гэта пераўтвараецца ў сюжэтную арку. То бок, проклятыя прадметы патрэбна быць з імі асцярожным, яны павінны быць сюжэтная арка, якая расказвае штосьці. Ну, у ідэале, типу, не просто, о, ты апрануў гэтую штуку, яна зараз цябе заб'е, выкручвайся. У камп'ютарнай гульні ты пачынаеш просто карыстацца рознымі механікамі, так? У ДНД трэба, ты павінен адразу прыдумаць шляхі выхаду з гэтай сітуацыі, то бок гэта па сутнасці ператвараецца ў пазл. Сам па сабе пазл. Ёсць некаторыя пазлы, тыпу, як пакой, які прымушае цябе думаць, што зрабіць з гэтым. А тут атрымліваецца, цябе ёсць нейкая пагроза, з якой ты альбо мірышся і існуеш, і ведаеш, што так скончыцца. Вось, альбо, прычым пры гэтым вы здзівіцеся, але не ўсе людзі разумеюць нават відавочных рэчаў. Ну, типу, я не ведаю, людзі здзекаваліся, ну, там, чел здзекаваўся з мяне, ну, просто кпіў, альбо не. Было адной ралёўцы, ён не вельмі зразумеў, што бомбу, якую я яму сказаў, што яна нанясе пашкоджанне ў радыусе, бліжэйшым радыусе вакол сябе, то бліжэйшым радыусе вакол сябе нанясе столькі-то пашкоджанняў, і імгненна заб'е любога, хто знаходзіцца каля яго. Ён не зразумеў, што гэта, ну, не такі вялікі выбух, ён заб'е вакол, але не заб'е глобальна, гэта не ядзерка нейкая. Вось. Ён на апошнім дзень у сваім жыцці свайго персанажа, калі яго ўжо забівалі, ён, карацей, гэту бомбу выбухнуў, і ён здзівіўся, што гэта не забіла ўсіх навокал. Ну, гэта забіла ўсіх навокал, усю групу, але не выратавала, скажем так, глобальна, то бок усіх ворагаў, там армію, скажем так, не вынесла. Ён здзівіўся, ён не зразумеў. Это, хотя гэта прамым тэкстам было сказана. Это было, ну, там такі чалавек, што ён мог шчыра здзівіцца, ён насамрэч, просто ён умее, типу, прыкідвацца ідыётам, ось, таму, як бы, не зусім не зразумела, можа быць, было. Я, можа, сур'ёзна ўспрыняў тое, што жартам было. Але там чалавек рэальна можа прафесійна, типу, не выдаць эмоцыі. Вось такая цікавая хрень. Дзіўная вельмі сітуацыя бываюць за столом. Вось. Так што, маё меркаванне зараз... Оп, пачысцілі шлях, так? Маё меркаванне такое. Праклёны павінны быць зразумелыя. Типу, калі чалавек ідзе да праклёну, ён павінен ведаць, што ён ідзе на праклён. Пажадана, і потым ужо вырашае, што з гэтым рабіць. Вось, гэта прыгода, на якую чалавек пагаджаецца, то бок такое нефармальнае пагаджэнне на прыгоду. Типу, праклятай, некаторыя людзі адрэгуюць, так, а чаму Рэна праклятая? А хтось адрэгуе, я не ждаў, каб мяне пракліналі. Ну, типу, і як бы весела роўна да моманту, калі ты разумееш, што нікому ад гэтага не весела. Пахне смерцю і крывёю. Атака адбылася дзесьці паблізу тут. І тут шмат чаго. А божухна. Грок за троль. Ён тут нармальна так на... Ён і дворфаў тут, і пачвар бездані на парэзаў. Не халеры сабе. Так, ну гэта археолог, які нас пераследуе паўсюль. Гэта пытанне да яго няма.
Блін, я зараз за нового сета Іфана, я прям ожидаю позмагатися зараз з ким-небудь. Грок, ти не ожидаєш позмагатися? Back off, pigeon! This is my Сухоть, голуб. Гэта мой мост. І мені не падабаюцца, калі па яму ходзяць дурні. Enormous, unusually Гіганцкія, незвычайна чырвоны тролль, як это, узвышаецца над табою з сваімі і трымаю кулакі на пагатове. Так. Яго выраз трывалы, але ты можаш пабачыць маленькую зору, як быццам бы ў яго разумных вачах прабегае маленькая зорачка. hear me the first time, parrot. Пачакайце, мне Пэрот назваў. Піджин, не, ўсё, ён голубам, потым мяне гэтым папугам назваў. Просто паразмаўляем, давай. Блин, мне пазмагацца просто хочацца. Гэта вельмі круты сет, яму трэба прымяненне знайсці. Пераследуе, якія могуць быць да яго пытанні. Ну, звычайны прывід археолага, які за мной ходзяць паўсюль, вось і ўсё. Так, першае. Сказаць, што мы добра яго пачулі. Яму не падабаюцца дурні, а мы не дурань. Другі варыянт, перамінацца з нагі на нагу і выбачыцца за наше за тое, што яму перашкодзілі. Трэцяе, сказаць, што нам не падабаецца, каб нас нас абзываў, карацей, хадзячы камень. Чацвёртае, адысці з паднятымі рукамі. Сказаць, што мы не дурань. he smiles a jagged and magnanimous grin. Ён усміхаецца сваёй магнанимоус. О ты за слова, адкуль ты вылезла? Магнанимоус. Чат, каб вы разумелі, так? У мяне правераны C1, так? Але яго час ад часу, ну, ангельскай. Ну, типу, я здаваў там тест на ўзровень. У мяне C1. Вядома, гэта не C1 носьбіта, таму што носьбіт там мог значна больш кніг прачытаць. І гэта жэсць час ад часу. Вось, гэтыя словы, якія, мне падаецца, выкапалі, гэта трэба быць рэальна носьбітам. Магнанимоус. Так. Літасцівы, па сутнасці. Окей, шчодры літасцівы. Асабліва у бок свайго ворага. Альбо свайго ворага, альбо больш слабой гэтай самай, ну, персоны, асобы. Можа, просто ідзе тым жа шляхом. Это просто преміум English. Не, ну, типу, па сутнасці гэта ўсё пазём, божукна, пачалося, польская яшчэ прасочваецца. Гэта ўзровень C1, то бок, ну, вось такія словы, яны якраз такі словы ўзроўня C1. Просто C1, ён такі здаравенны, сам па сабе памер просто C1. Ўзроўня такі, што як бы у цябе можа быць C1, але поўны C1 у цябе ніколі не будзе. Ну, типу, просто забудь. Ён просто недасяжны, там просто бясконцае слово, колькасць словаў, якія ты калі не займаўся пэўнымі, там у пэўным напрамку нешта не рабіў, ты такія словы просто не сустрэнеш ніколі. На якім трэба размаўляць, як Астарыян. Easy. Так, добра, усмешка ў яго, карацей, такая. Кожны зуб, які пічфорк, гэта, ну, карацей, кожны крывы зуб, я так буду спрашчаць, выглядае так, што пагражае табе кожны паасобку. Ну-ка паглядзім. Ты жадаеш перасекчы мой мост. Яго мост? Так, ладно. Так. Это реально? Это Бонг Астарыян? Я просто не могу разглядеть нормально. Ну, там нават там павелічэнне не вельмі могу разобрать. Так.
паглядзець на пачвару і сказаць, што мы не ждаем скончыць так, як яны. Ну, я забіў іх. Ніхто мне не прасякае мой мост просто так. І яны не заплацілі за гэта. Але аднак у іх не было языкоў, каб увогуле гандляваць, ну, дамаўляцца. І кішэняў для манет, але ўсё ж такі. Троль павінны служыць сваім прынцыпам. Так. Спадаць, як яго прынцыпы перасякаюцца з тым, каб адымаць грошы за выкарыстанне публічным мостом. Паглядзі на гэты мост. Ну, я на гэтую разваліну. Ніводныя грошы налога падаткаплацельшчыкаў ніколі не датыкалі гэты мост ужо на працягу стагоддзя. He kicks the edge of the bridge, sending a sizable chunk of rock flying perilously close to your eye. Ён б'е край моста і адпраўляе здаравенны кавалак камяня, адпраўляе ў бездань карацей. Я адзіная рэч, якая стаіць паміж гэтым мостом і безданню. Апошнім часам усё ў заняпадзе. Блін, які філасофскі троль, а? Так. Ці нам патрэбна перасякаць гэты мост? Там проста можна абысці, я бачу абход. Сказаць, што мы ждаем перайсці мост. Rubs his leathery hands together with glee. Ён пацірае свае рукі. Добра, добра. Звычайны кошт для перасячэння моста 5000. Але я не жадаю не чуць ніякія гэта, блін, ну карцей, каб ты плакаўся наконт коштаў. Дарэчы, Вячеслав, дзякую вялікі за нагадванне. Давайте зараз рулетаньку пакруцім. Рулетанька. Мы будзем зараз, глядзіце. Я раней планаваў, што выкідвацца старая гульня будзе выключна ў чацвер адна, але я думаю, што мы будзем па сутнасці дзве гульні ў 2 разы будзем гэта рабіць, то бок у чацвер і ў пятніцу. Вось, пакуль у нас толькі там 2 гульні і ёсць, але яны там рэгулярна дадаюцца, я таму нават не ведаю. Пакуль я пакінуў планку ў 4, нават калі гульні ў спісе скончыцца на вылет, то і добра. Ну, пакуль так. Потым падумаем. Таму што мне падаецца планка адсячэння ў 4 месяцы вельмі файна, якраз такі такая прям на нармальным узроўні і падтрымлівае тое, каб за гульні галасавалі, каб не закідвалі на паўгады і больш. Ну вось. Так, добранька, зараз я вам спінер. Я переключуся туды. Оп. Ну, дзе там? Оп. Тыц. Дадать. Где там моя голосовалочка? Есть. Я зараз. Блин, мне... Давайте вось гэта. Не было. Перадрасоўваем гэта ўсё наше. Блин. Па новай трэба. Так, оп. Перастварылі. Я просто забыўся прыбраць нашыя... гэтыя... як жа ж яны... Вось. Апы, вось, слова. Я кажу, мне сёння нейк са словамі прям складана. Я абудзіўся, і ў мяне нейкая дыслексія. Так, падаецца ўсё. Насамрэч, прям усё. Цудоўна. Пум, гатова, круцім. Гэта мы вызначаем, нагадваю, што у нас скончыўся марафон скончыўся, можна сказаць, сёння, альбо можна сказаць, ну так, сёння апошні дзень, але тут як бы
Такое, можна сказаць, учора скончыўся марафон. Зараз мы будзем, як звычайна рабіць, то бок у пятніцу мы круцім рулетку на чацвер, а ў чацвер мы вызначаем топ-1 на пятніцу. Дарэчы, калі каму цікавы Don't Start Together ці Oxygen Not Included, дык яны за пару баксаў у стамі на знижках. Окей. Я нават не абанкруціўся. Я цудоўна ўвогуле ў мяне ўсё склалася, я патраціўся там мінімальна абсалютна. Можа, я дзесьці ў 40 злотых, па-моему, лез. Прям на здзіўленне. Я бы, можа быць, яшчэ бы працягнуў марафон з такім тэмпам, просто што я абяцаў Divinity Original Sin 2 і вырашыў уже не адкладаць. Што там у нас? Lord of the Rings, вяртанне ў Морыю у нас перамагае. Дарэчы, гэта адна з тых гулень, якая пад пагрозай была на тое, каб вылецець. Я на це даволі даўно не галасавалі. Яе дадаю ў спіс пераможцаў. Вось. Я не ўпэўнены, ці варта збіраць на яе. Я думаю, не мае сэнсу збіраць на яе гэты самы каап. Яна проста ў адзінку нармальна гуляецца. Вось, я гуляў і, трохі нагуляў, там, не памятаю ўжо, што я нарабіў. Вось. А то хіба не каап? Яна не абавязкова каап, але Nine Ravens, магічы, калі жадаеш далучыцца, калі ласка. Не, я ведаю, што яна задумана на каап. Тут жаданне на каап. Магічы, калі у тебя ёсць магчымасць, далучайся, яшчэ можам дзеда Максім пацягнуць, гэта тады наступны чацвер, вось тады. Я проста не ўпэўнены, ці дзед Максім можа, ці жадаю яе гуляць. Премиум English. Пошло. Так. Блин, это я нечто не туда даю. Так, отменить. Я у спис просто этих самых. Так, у пераможцы додать. Я не туды дадаваў. Затрындзеўся. Можа, пераможцу сабе таксама патрэбна спрасціць, як дадаваць. Толькі на ёй было. 9800 на ёй было. Усяго-то. Каб вы разумелі. Трэба праверыць, яшчэ абмяркуем. Так, патрэбна праверыць, ці працую ўсё добра. Па-другое, я не ведаю, ці ёсць у цябе геймпас, ці няма. Яна ёсць, альбо была ў геймпасе. Калі дакладна яе дадавалі, яна была ў геймпасе. Зараз ужо не ведаю. Так, я яе дадаў. Цудоўна. Graveyard Keeper літаральна за нуль у стыме. Можете браць, можете не браць, гэта расійская гульня. Папярэджую. Мая справа папярэдзіць. Яна ў мяне таксама ёсць. Даўно нават набыў за нейкую мелкія грошы, а потым даведаўся, што гэта расійская гульня. Так і не запусціў. Магічы гуляў з іншымі стрымерамі. Просто, можа быць, з падпіскі вылецела яна. Дайце я зараз хуценька пагляджу, зараз вызначыцца, што яна каштуе мне гіганцкіх грошай. Это Морія ў сэнсе. Морія. Дзе там гульня з Морі? Толькі не кажыце мне, што яна адсутнічае. Lord of the Rings. Каляска не... Што? Не. Няўжо яна зараз грошы каштуе? Чат. Может быть, она хотя бы на знижках где? Так, не ў стыме дакладна. Зараз я пагляджу дзе-небудзь на сайтах з таннымі ключамі. Зараз. За 14 злотых можна знайсці. Так, добра, за 14-10 злотых можна знайсці. Не, нормально. PlayStation Plus яе няма, не правяраў, але, я по-моему, забываюся адмяніць подпіску сабе PlayStation Plus. Я ўсё не дабяруся, таму што я не карыстаюся ёй. Я реально не паспяваю ў PlayStation гуляць. Я амаль год уже не кранаў яе. Я тыпу толькі ў Death Stranding з вами гуляўся і ўсё. А потым яна мне просто прастойвае, а подпіска вісіць. Яна мне пастаўлена на год абнаўляцца, і, грошыкі спісваюцца кожны год. Але ўжо 2 гады, па сутнасці, амаль 0 карыстання.
Адкладзем да зніжак. Карацей, там можна знайсці за 8-10 злотых, не праблема. Ну, тыпу, ёсць на сайтах, я бачыў на G2A і на Енеба, там ёсць за 8-10 злотых. Можна быць спакойным. У эпіку. Можа быць, я ў эпіку сабе забіраў. Слухай, можа быць, рэальна я не там проста гляджу. Дай-ка пагляджу у эпіку. Можа быць, яна ў мяне там. Моря. Где-то поглядеть. Library. Море. Блин, не тут гляджу. Так, так, все, яна у меня у эпику. Все, ненормально, яна у меня есть. Я уже думал, что придется набывать. Все, не, нормально, яна у меня есть. Сторонники гульні збеглі ў Літву і асуджаюць вайну. Просто потрапілася, калі шукаў, хто яе стварыў. Окей, то бок там яшчэ такія адэкватныя плюс-мінус. Окей. Дзякуй, Пурбай. Ну, тыпу, гэта... Таму што я это сабе адзначыў і ўсё. І не вяртаўся да яе. Ну, карацей, ўсё роўно пакідаю гэта на меркаванне кожнага, але хаця бы важная дэталь. Так. Адмена банкрутства. Ну, дзякуй вялікі, блин, на то гэта. Мне не прыйшло ў галаву, што ў Epic Games Store ёсць. Добренька, цудоўна. Няхай затаецца. Так, я яе адзначыў. Так, пераможца у нас ёсць. Глядзіце, зараз я адпраўлю на вылет адну гульню у нас за тыя, якія даўно не галасавалі. Зараз у нас пачнецца галасаванне за яе. Оп. Псіханаўты другія у нас адправілася. Пункты размеркаваліся. Пункты пайшлі на Might and Magic 9 ад... Чакайце, што за... там просто такая хрень. У містера Сінкера размеркаваліся пункты на Red Faction Guerrilla, Chained Echoes і Half-Life Diffusion по 830 пунктах. І у пункты, які ўжо не належаць дзеду Максиму, можна сказаць, яны адправіліся на Might and Magic 9, 2000 адправілася выпадкова. У Цмока размеркаваліся пункты паміж Эліасам, Age of Mythology другім і Half-Life Alyx. Вось такая прыкладная у нас сітуацыя. Так, добранька. РВДак, падабаецца, што на гэты сам адправіўся на Might and Magic. Так, добренька. Яны ў нас адзначаны на галасаванне гэтую гульню, і гэтыя пункты можна вярнуць там, дзе яны былі пры жаданні. Калі вы жадаеце вярнуць яе ў спіс, то вы можете нагаласаваць, каб вярнуць яе ў спіс. Калі вы не жадаеце, каб яна вярталася ў спіс, вы галасуйце той, каб яна прыбралася. Эліас прасоўваецца такі, ну так, яно як бы па крыху, ну, шкілеты ўхваляюць. Сістэма працуе, я ж кажу, вось гэтыя вылеты, сістэма працуе, нават ёсць пазітыўная, то есть, то бок, што падзакінутае трошкі было ў нас. Яно па крыху нават прасоўваецца, тое, што трапляе, можа трапіць яшчэ выпадкова каму-небудзь, нават калі ўжо зусім, ну, няма даўно ніякага руху на этой гульні, то прыкладна цудоўна. 4 месяцы, мне падаецца, даволі камфортны срок, бо шчыра, у маіх мерках, тыпу, 4 месяцы назад мне такі, блин, мне шкада трошкі, што псіханаўты другія вылецелі. Вось, я хацеў пагуляць у псіханаўтаў, але яны вельмі рэдка прасоўваюцца, і вось, карацей, яны у выніку у нас вылятаюць. Мне шчыра шкада, тыпу, я б пагуляў псіханаўтаў. Адна з тых гулень, якія я вельмі жадаў, каб яе прасоўвалі, але не прасоўвалі. Море ў PS Plus. Ну, уже праблема адпадае, таму што яна ёсць у гэтым самым Epic Games у мяне, я там і гуляў, хутчэй за ўсё. Вось, ну і карацей, хрэн з ёй тады. Цудоўна. Так, з магільшчыкамі яшчэ дамовімся, можа быць, удваіх, можа быць, на дзеда Максіма зацягнем, можа быць, яшчэ кагосьці. Паглядзім, можа быць, нейкі капчык будзе, можа быць, нават не ў чацвер пры такой сітуацыі, раз вельмі хочацца капчыка, то можа быць не чацвер, але я бы хацеў пакінуць гэта слот канкрэтна чацвер з раніцы, каб не перасоўваць свае іншыя планы для гэтага толькі на яшчэ 3 гадзіны, таму што 3 гадзіны гэта даволі шмат. Вось, не тое, каб яны адкуль-небудзь могуць узяцца проста так.
Так, я за гэты час магу карысна яго скарыстаць, напрыклад, там яшчэ каманды нейкія дапісаць, нам якіх не хапае, нейкія пэўныя багі, ёсць пара патэнцыйных праблем у боце зараз. Патрэбна іх было бы выправіць. Тую ж велікодку палепшыць. Вось лепей гэтая гадзіна туды адправіць. Паспаць увогуле цудоўна было бы, самае кайфовае было бы. Так, ён не жадае, каб мы скардзіліся на тое, што нам не падабаецца. Давайте паспрабуем яго пераканаць. Гэта ў нас пераконванне амаль нулявое, але праз інтэлект сказаць, што нам лепей даваць я не пераключыў экран. Так. Гэта ўсё з-за таго, што яно не знаходзіцца ў мяне перад вачыма, то бок яно знаходзіцца ў боку, мне патрэбна разгарнуць галаву і паглядзець у дзесьці пашукаць. Дарэчы, наконт паглядзець і пашукаць, я зараз у тым напрамку паглядзеў, а там Фрэя. І ведаеце, што я жадаю вам Фрэю ўключыць. А вось, буду зараз уключаць. Так, кот буяніць дэманстратыўна, глядзячы мне ў вочы адарваў лісток хрызантэмы. Бунт. Вось, карацей, так, я думаю, яшчэ шмат чаго можна панарабіць цікавага. Зараз вам Фрэя будзем. Так. Давай, пролад, запускайся. Так. Фрея. Опаньки. Оп, котика. Ось от дома. Спить такая. Ёсць. І зараз я вам покажу. Оп. Ляжить. Спіть. Пригажуню. Цудоўненька. Так, мне патрэбна яе, можа быць, неяк перасунуць. Хаця не, там, в прынцыпе, дыалог амаль закрывае, я думаю, не вельмі перашкаджае. Правильно? Там літаральна крыху ўсяго. Давайте перакананне інтэлектам. У нас, дарэчы, галасаванне скончылася на захаванне псіханаўтаў. Было прагаласавана за тое, каб прыбраць са спісу, таму яна дакладна застаецца там прыбрана са спісу. Вось у мяне двое з 5 кабачочкі, а старэйшы нешта кіпішыць. Ну, вось пачалося, там, бунт падымае. Давайте прапануем яму. Няхай ён знізіць кошты, каб больш людзей праходзіла. Нам патрэбна 6 пераканання на гэта, ні халер не атрымаўся. Добра. Спытаць, ці ёсць ли нейкі спосаб знізіць кошты? Яго вочы звужаюцца, і яго глыбокі смех сутрасае яго усю яго істоту. Ёсць адна рэч. Цікава. Спаборніцтва. Перамажы мяне ў спаборніцтве, і тады я магу адмовіцца ад звычайнай аплаты. Блин, цікаво. Давайте захаваемся, мне цікаво. Спытаць яго наконт месца, і мы паглядзім, што можна зрабіць. Не выглядае, што ты вельмі зацікаўлены, але і так пойдзе. Ён адным кіпцюром малюе мапу на зямлі. Ну, у пылу на масту.
Ён губляе проста непамерную колькасць часу, спрабуючы намаляваць вельмі вульгарны малюнак Марга, аб якім ён жадае, каб мы паклапаціліся. Так, Now, for the moment, you'll need to back off. вось. А зараз на хвілінку прыйдзе сысці. Няма аплаты, няма гэта самае. No pay, no gain. Все, до свидос. Ідзі адсюль. Ладно тады. Я так разумею, нам патрэбна пазбавіцца ад канкурэнта іншага троля. А гэта мы тады, атрымліваецца, вось сюды ідзем, і мы не даследавалі гэта тое месца, якое мы да канца не даследавалі. Вось гэтую пляцоўку. Ну мы туды выйдзем тады, і дзе ён адзначыў нам пячора. Вось он мост яшчэ. Марк the Troll. Добра. Хрен з ім пакуль пашпацыруем тут. Вось я аугментар. Што за аугментар увогуле? О, гэта нахрен такое. Это раслинка нейкая, ну павінна быць, правильно? Вось он. З'едзем адзін. Адзін сілу дае. Добра. Ось гэтага невядомы эфект. Зараз яго даведаліся і хрен з ім. Так, не ведаем. Атрута. Ладно. Зараз момент, і я вернуся, тут подмерзаю. Так, вернуўся. Усё, апрануў цёплыя шкарпеты, бо нешта цягне. О, тут ворагі ёсць. Я жадаю. Клерик под контролем. Цудоўна. Я жадаю бойцы паўдзельнічаць. Там прям бойка-бойка, не хреновая такая бойка там будзе. Блин. Там просто будзе бойка надоўга. Я, конечно, мімам просто праходзіў. Давайте ў лагер гэты забяжым. Вось ён якраз там па дарозе быў. Потым вырашым. Так, мёртвы двор. Тут была нейкая разня. Ось, мне падаецца, гэта з тымі якраз таки дворфамі пад кантролем і звязана неяк. Мёртвы двор. Ключик. Добра. Яшчэ мёртвыя дворфы. Броня камнелома. Добра, забяром. Блин, не пушают нас туда наверх просто так. Опа. Пачакайце-ка, а у нас же есть зараз полет, так? Я могу переляцець. Цікава вось, скок. Дистанция 17 і гэтая 17.
Тобто, па сутнасці, у Іфана зараз ёсць дзве здольнасці па аднаму, якія дазваляюць яму... Так... Адна просто кулдаўніца 1 ход, другая 4 хады. Бок ён можа як праляцець на гэтую дыстанцыю, так і цудоўная, ну цудоўная здольнасць. Кайфы, блин. Іфан стаў мабільным просто капзда. Скок лучніка дае яшчэ і хуткасць дадаткова. Так, я разумею, просто што сам факт, у нас ёсць зараз дзве здольнасці, якія такое могуць рабіць. Гэта круто. Это па сутнасці просто дае мабільнасці, таму што яму час ад часу патрэбна, ну, мабільным быць там перасоўвацца. Хаця гэтая мабільнасць была супер важная, калі у яго было мала здароўя. Зараз ён можа танкаваць па сутнасці. Мы ведаем, што там хтосьці ёсць. The face of a dwarf appears from the shadows. Тень дворфа з'яўляецца ў цемры. Заўважаеце некалькі свежых царапін на яго шчаке, часткова схаваныя тоўстай барадой. Got a problem with simple instructions. У цябе праблемы з простымі інструкцыямі, сябра? Сыходзь зараз жа. Гэты лагер поўны цел. Ён сапраўды думае, што ты збіраешся сысці не без ніякіх пытанняў. Don't know about no questions asked, but there'll be no answers. Не ведаю наконт таго, каб ніхто не задаваў ніякіх пытанняў, але дакладна ніякіх адказаў не будзе. Now leave. А зараз сыходзім, сыходзь. Сказаць, што каб ён быў трошкі разважлівым, мы спрабуем дапамагчы. Дапамагчы? Exactly do you think you're helping? І каму ж ты думаеш, ты дапамагаеш? Your mates outside are beyond help, and Маім сябрам звонку ніяк не дапамагчы. calling attention to us in here. І ты нікому не дапамагаеш тым, што прыцягваеш сюды ўвагу. Так. Сказаць, што гэта бяспечна. Калі бы тут навогул былі бездані, мы бы змагаліся, а не размаўлялі. Не атрымалася. Мы нікога пераканаць не можам. Human, and Чалавек, ты ходзіш па тонкаму льду, і я хутка зламаюся, ну, типу, разаб'юся. hell away from me. А зараз правальвай. Нам трэба з перакананнем нешта рабіць. Таму што ў нас усе навыкі як бы раскіданы туды, куды вельмі хочацца, але пераканаць мы нікога ні ў чым не можам. Это адзіны наш прям недахоп у паці. Spot for an ambush. Best keep my eyes peeled. Было бы цудоўным месцам для пасткі. Угу. Давайте за нашага Іфана туды праскокнем. Вось так. Ён у нас ідэальна для гэтага падыходзіць. Яны там спусціцца могуць увогуле. Сюды падняцца можна было б. Я такі, блин, там трэба прыйдзецца скакаць, і гэта тут і адзін бок зараз будзе. Не, тут спакойна просто хадзі ды хадзі. Нікога не пераканаць не можам жыццёва, як у інтэрнэце. Ну, праўда. Пераконваць людзей гэта складаная рэч. Прям пераконваць. Але чалавек быў адразу адкрыты для змены свайго меркавання. То як бы не праблема. Тады ты як бы не праблема ў тым, што ты звычайна як бы не пераконваеш такіх людзей. Іх і не патрэбна пераконваць па сутнасці. Ты ім проста тлумачыш кропку гледжання, яны з ёй пагаджаюцца, вось і ўсё. Як бы гэта нават і не перакананне. Даследуем далей тэрыторыю. Рэальна хацелася б просто прямо у бойку туды ўварвацца ў замак, просто у нас ёсць яшчэ лакацыі, якія правераць. О, блин, не халеры сабе. Тут адбываецца палаючы прарок. Читаю надпіс. Тут ляжыць Патрык, прарок. Ён знік у гэтым месцы, калі прадказваў падзенне Бракуса Рекса. Яшчэ адзін мудры чалавек, якога гэта самае
А у нас есть чатка? Не, гэта не тая чатка. А тут няма просто рэплік запомненых? Блин, няма рэплік, рэальна. Яшчэ адзін чалавек, якога знішчыў тыран, я нешта гэта самае пачаў тренд нейкі. The statue stands before you in silence. It reaches to the heavens, as if praying for release from its Так, chains. статуя стаіць перад табою ў цішыні, яна цягнецца ў нябёсы, быццам бы моліцца, каб яе вызвалілі з яе ланцугоў. Ён жа палаючы прарок. А тут факелы. These torches will not hold a flame. Угу. Альбо правильный парадок, альбо фаербол. Фаербол. Ждали решения пазла. Так, 8 решений пазла. Вы хотели решение пазла? 8 решений пазла. What's happening to the shrine? Опаньки. Я почекаю, поки гэта ўсё знікне. Вітаю, РВ Геймінг. Я выжыў на дзень народзінаў, прыйшоў павітацца. Ну, ты трымайся там, это дзень народзінаў, гэта не просто так. As the torches around you flicker and crack to life, you hear a low groan. Пакуль вы чуеце, як факелы вакол вас трашчаць і ажываюць, вы чуеце нізкі грукат. Ён пачынаецца спачатку нізка, а потым падымаецца ўверх, пакуль ваша грудная клетка не пачынае і ваша галава не пачынаюць звінець. Ён праклінае Бракуса Рекса, гэта тырана, які яго спаліў хутчэй за ўсё. І пекла, якім ён пакутуе, і гэтае полымя. Так. Варыянты першыя. Выбачыцца, ці запальванне полымя нашкодзіла яму. Другое, Бракус Рекс. Сказаць, што гэты вар'ят кароль, ну, што ён з ім зрабіў. Трэцяе, статуя размаўляе, спытаць, што за дух жыве ўнутры яе. Так, разгарнуцца і сысці. Спытаць пра Бракуса Рекса. All that's twisted, all that's profane, all that's immeasurably cruel has been touched by Brackus' withered hands. Добра, гэта пакуль не мае ніякага сэнсу. Мы ведаем, што Бракус Рекс вар'ят і мудак. Rise and fall as woven into the tapestry. Я ведаў яго сакрэты, я ведаў яго, як ён узняўся і Burn for it. як яго ўздым і падзенне былі вышытыя на тканіне часу. Ён сказаў, што моя праўда гэта ерась, і я буду гарэць за яе. When the agony subsides, another pilgrim makes her way to the shrine and puts flame to the Як толькі агонія супакоіцца, новы пілігрым дабіраецца да святыні і зноў запальвае гэтыя факелы. Яны думаюць, што яны аддаюць мне пашану, замест гэтага яны паляць мяне. Так. Мы бачылі жахі таго, як кіраваў Бракус. Ну, самастойна бачылі жахі, якімі кіраваў Бракус. Мы не ждалі бы гэтых жахаў нікому. Я жыву ў гэтым жахе, ну, кашмары. Неправільна, не жахі, кашмары. void than tell it. Так, Wait, пачакай. you Ты бачыш гэта. see it. Ты таксама ідзеш па шляху, які пагнуты полымем. By fire. Пу-пу-пум. You must take my gift from among the flames. With it, you will know truth. With it. Ты павінен узяць падарунак сярод полымя. З ім ты будзеш ведаць праўду. І потым крычыць. The rumble reaches a deafening forte. Then Гук дасягае аглушаючай вышыні, потым знікае. Голас знік.
Толькі шэпт паветра застаецца ў паветры. Так. Але гэта... Лухта нейкая. Ну, зелень бачнасці давайте возьмем. А, вы... Не, пачакайце-ка, кніга. Кніга пророцтва. А давайте затушым гэтыя факелы. Дождь выклікалі? Усё, затушылі. The statue is as still as the air. Ну-ка, что там за книга? На Total War Empire отправляется 10 тысяч. Дякую, вялікі. Паход не потушенная, ўсё ў парадку. Можна не клапаціцца. Так, пророцтво. О, божухна. Шмат літрак. Я думаю, што гэта тая штука, якую я просто па дыяганалі прачытаю і потым вам распавяду асноўны сэнс. Так, кніга прадказанняў. А, ну, в принципе, она так и называлась, не ведаю, что я нового сказал. Нічого корисного. Я вам скажу, абсолютно. Яна рассказывае пра Бракуса Рекса, які трымаў Дівайн, ну, типу, святасць, як, ну, не ўнутры чалавека, альбо чагосьці, альбо нейкая эфемерная, а літаральна, вось, по типу, як эсэнсу, як зямлю, там, полымя, нешта такое. І ён ляцеў на зміі скрозь нябёсы і потым паспрабаваў, выцягнуў гэтай святасцю, там, штосьці, ну, карацей. Не мае гэта ніякага сэнсу. Карысці пакуль не бачу. Тудема-сюдема пераклад. Ну, просто некаторыя вось такія кнігі прям ты читаеш, там шмат літар, а насамрэч сэнсу як бы цікава, яно дадае антуражу. Опанькі. Антуражу дадае, а вось карысці, прамой карысці і сэнсу не дадае. То бок, і зараз гэта канкрэтна адбылося. Там як бы цікава, але ні халеры не зразумела. Так. Мёртвый дворф. Нешта цікавы мосточак. О, блин. А, там пастка была. Дзякую вялікі, што заўважылі. Так, проклятое масло. Ніхто не ждае там прайсціся? А, яны там праходзяцца просто павольна. Яшчэ один мёртвы дворф. Цудоўна. Палаюць. О, гэта нават абысці можна. А, божухна, і тут яшчэ праклятая атрута. Мы, карацей, у замак зараз лезем, зараз бойка будзе. Яшчэ пастка. Я і тут пролезці магу, дзякуючы ўсім маім здольнасцям на скокі. Раз. Опанькі. Зараз мы пастку гэтую. Ты можаш яе... А, ну вось, дизарм. А, мне наборы патрэбны для дизарма. Эх. Усё выбухне зараз. Таму што хтосьці наступіць у гэта, так? Персонажы, я ж ведаю, як вы працуеце. Опанькі. Нормально так забраўся. Яшчэ пастка. 100% хтосьці наступіць. Блин, ён же... Слухайте, а ён на пастку можа наступіць ці не? Ну вось пакуль лётае. Ён же не павінен, правильно? А не, падаецца, можа наступіць, таму што неяк аблятае яе. Дарэчы, крыл даюць табе імун да небяспекі на зямлі. Так. Просто вось канкрэтна гэтай пасткі ён неяк аблятае. Так, памфлет. Так, усе магістры не следуйце за святлом, няма ніякага маяка. Вось гэтая па сутнасці маяк ёсць.
Гэта па сутнасці ёсць падманы маньяк, божухна, маньяк. Словы складана сёння, я кажу. Словы гэта сёння не маё. Маньяк, ну вось, гэты маньяк. Не магу. По камянях могу злезці. Дакладна, давайте вось тут злезем. Can you feel it? The void. It's here. It's calling to me. Опанькі, пачвара бездані. А що він тут робить? Were they Know what that statue's doing. А мне падаецца, альбо рэальна яны з пачварамі бездані размаўлялі. Цікава. Так, чырвоны прынц. Адразу. Скок. Сюды. Бах. Прызямліўся. Гэта яшчэ... Добра, вось так будем просто біцца. Астатнім мы будем просто зверху закидывать. Конец хода. Вось она якраз таки рванула наверх. Цудоўна. Тентаклем яшчэ. Ух ты, паглядзі. Тентаклі яна сабе панарабіла. Так, я могу. Давайте вось гэтай здольнасцю. Подскок уверх і стрэл. Пум. Крытом у лыч. Шока яшчэ трохі наклалі. Вітаю, дзеда Максима, вітаю усіх. Так, записки, там літаральна нататка была каля таго маяка, такая ж нататка і была, я ўжо сустракаў раней і вось зараз яшчэ. Вось, і гэта яно і ёсць, і я, мне падаецца, прям пракаментаваў гэта, правильно? Вітаю, Лекса, вітаю, дзеда Максима, вітаю усіх, хто прыляцеў, усіх рэйдераў. Вы прыляцелі на Divinity Original Sin 2, і мы зараз забраліся ў закінуты замак, дзе дворфы, якія знаходзяцца пад кантролем, яны быццам бы звычайныя нармальныя былі, а потым з імі нешта здарылася, мы самі не ведаем, што здарылася. І мы сустрэлі, што яны сядзелі і размаўлялі вось з гэтай пачварай бездані. Якога хрэна адбываецца, мы не разумеем. І мы голуб смерці, вось, глядзіце. Голуб смерці. З лукам. Чакайце, у яго голыя ногі? Рэальна голыя ногі там. Смешна. Так, ладно. Нам патрэбна з гэтай нешта зрабіць. Давайте накладзем на ўсіх трошкі брані генеруючай. Ёсць, наклалі. На гэтую мы можам маскітаў нагнаць. Альбо давайте паука выклікаем. Ось сюды паука выклікаем. Некрамантія. Глядзіце, які паук прыгожа. Кіретны. Прыгажосць. Вітанчкі, дзед Максим, вітанчкі. Так. Паскарэнне. Вось на Ифана. Няхай ён часцей ходзіць. Павук можа спусціцца ўніз і змагацца з гэтай пачварай. Вось так я яго адпраўлю. На табе. Не трапіў. Цудоўна. Я спадзяюся, што павук будзе проста прыцягваць увагу, і яны будуць разбірацца там. Мы так не дамаўляліся. Можна не лётаць, калі ласка? Можна, калі ласка, адзіны, хто будзе лётаць, гэта будзе Ифан, і ўсё, і на гэтым мы скончым. Так, ён пракляў майго павука, няхай лепей павука. Не. А шо, чаму у іх усіх крылы, вы ачмурэлі? Што яны там за поліморфы гэтыя ўсе? Ну, добра, няхай яны ўсе здольнасці сваёго павука кідаюць, таму што павук, па сутнасці, ну, такія... Падарунак бездані. Што? Статуя размаўляе? Статуя. Umbral Link. Ну-ка. Што гэта такое? Быццам бы яна абараняе дворфу. Максімальны запас фізічнай брані плюс 20%. У яе даволі шмат здароўя. Я так проста не вынесу. 800 здароўя у статую. Яна іх быццам бы абараняе. Ладно, давайте пакуль бафы. Баф. Натхнение. Ухиление. На Фейна. Hey Dreamer, hi. Pretty good, thank you. How are you?
Так, давайте накладем мороз. Яны, может, таксама з Дзюнай квест рабілі. Ты думаешь, так дрэнна магло ўсё скончыцца? Так. Пу-пу-пу-пу-пум. Давайте... Блин, барьер, конечно, можно накласть. Не. Ось так зробим. Хотя щит кидать в упор было такая себе ідея. Давайте, ось, нехай со мной застається, каб не ускопло. А, імун яшчэ, нельзя затонтить. Хрень. Сердце стали? А яно што дае? Вяртае 36 фізічнай броні кожны ход. І фізічная броня 69. Добра. Знайшоў пра тую атручваючую расліну, якую не атрымалася забіць. Распавесці, ці спойлер будзе, няхай і маленькі. Атручваючая расліна, якую не атрымалася забіць. Я не памятаю, пра што ты кажаш. Так, усё, цудоўна, наклалі стан. Што я яшчэ магу? Натхнение на іх ужо ёсць, натхнение на іх ужо ёсць. Потым прытрымаем гэты пункт дзеяння. Боже, яны нормально так заклёнамі кідаюцца. Так, а гэтая кіслата знішчае фізічную броню. Давайте сыйдзем. Я не ждаю, каб мне фізічную броню знішчалі. Будем перадаваць вось гэтую пашкоджанне ад Фейна каму-небудзь яшчэ. Я атрымаю просто фаербол. Тая халера, якую ты фаерболамі біў, а потым просто адкінуў далей. А, Noxious Bulb. Зразумеў, так, што яна? Я просто памятаю, што я неяк з імі разбіраўся, а вось як я разбіраўся, я не памятаю. Так, сюды падбяжым і кінем лячэнне на нашага прынца. Так, усё, прынца трошки падлячылі. І броня холаду яшчэ на яго жа. Ёсць. А, вось оно. Нешта такое было, типу, ты можаш іх не знішчаць, а ўвогуле, типу, выключаць. Нешта такое было. Так, іх элементам патрэбна біць. Добра, дзякуй. Літаральна забыўся. Я памятаю, што неяк можна было штосьці рабіць з імі. Так. Блин, ну ўсё кідаецца гэтым балюча прям. Блин, такая жесть, такая броня чмуреть. Просто новость новенькая, якая на ифане. Можно абсолютно не клопотиться на конт того, что я его забью там. Только не кажите мне, что она яшчэ... А не, она обновляет просто эту самую статус. Добра. Боевым маг. Ну давайте ось ей будем протягивать. Оп, пробили и опрокинули. Оп, и все, минус. Это пропустило за стана. Раз. И два. Минус яшчэ ворог. Не будем забирать ничего. Так. Блин, это я не бачу. О, тело. Мы можем тело съесть и как подвысить. Опаньки. Поглнули тело. И атрымалі себе баф на 3 ходы, правильно? 5 плюс 15 пошкодженняў. А, чмуреть. Лютая жесть, карацей. Это просто... Я вось не упомню, мне падаецца, яны імунныя да атруты. Ну так, 100% імуна. Давайте тады полымя. Ось так, нормально. Подпалили. Угу. И вось той можно накидывать. А, не, давайте вось у гэтага будем накидывать. Маланка раз. И вось гэтым яшчэ можно накидать. Оп, и все, и нормально. Амаль забили.
Божак на гэтай лётаючыя. Это легальна ўвогуле ці не? Ау. Няхай гарыць, пакуль там бегае. Нормально, магічную броню з гэтага знялі і ўсё ў парадку. А не занадто ли ён далёка заляцеў, не? Так. Удар і таран адразу. Просто каб скіпнула яшчэ адзін ход. Оп. Усё. Пропустила ход. Я магу да таго мага, альбо... Давайте таго мага баявога. Оп. Ідэальная мішень. Цудоўна амаль забілі. Добра ідзе. Добра ідзе. Ворагі ўвогуле для мяне слабыя у выніку атрымліваюцца. Спакой розуму на Ифана. Так. На сябе раз броню. Паскарэнне на Ифана яшчэ одно. 2. І доб'ем гэтую пашвару. Каб наклад не пахадзіла. Купить Лоис бить. Сдёлбал. Так Лоис и забьют-то. Со смерти приходит життё. Шо там за пачвара такая сидит внутри? Так. Не бачу яго. На прострел тады вось так. Нельга так само. Блин. Жесть. А я могу неяк подмануть эту систему? Во, глядите, на прострел просто. Пум. Я ударил просто ниже абсолютно. Подобается. Подобается. Так, ты... Фізична броня, хутчэй за ўсё будзе блокаваць. Так, не спрацуе. Давайте настраляем. Оп, ёсць. Дзень у нас 4, бліц патрабуе 2. Блин, не атрымаецца, так. Пу-пу-пу-пу-пу-пум. Давайте блиц. А, тут их двое. Блин, я ж не зауважил. Давайте проворот тады. Я бы трошки по-іншаму бы планаваў бы свои удары. Мне просто не падабаецца, што Лоис пад вялікай пагрозай зараз. А яна можа памерці да таго, як паходзіць зараз. Реактивный стрел. Блин, я не ведаю нават, что это такое. Пам-пам-пам. Атрута. Вось на гэтага накладецца толькі так. Блин, на яго не накладецца нават. Хотя, давайте на Фейна накладецца. Вось на Фейна накладецца, я уже счастливый. Блин, я там... Только не кажется, что я ей нашкодил больше. Как ты загорелся. Это кола, это откладенное дзеянне. Зразумеў. Так, Лоис памірае літаральна ўжо зараз. Асляпленне не дапаможа, но адкладзе трошки дзеянне. Блин, трэба выпіць шкляночку якую, а то памрэ Лоис. Так. А дзе, ну? Дзе у мяне хоць якая шклянка? Сопротивление, небачность. Лечить на 10 здоровья отсотков. Во, вось гэта. На 120, на 290. Выпить одну. Усё, нормально. Ну, хоть як. Далее осляпление. Ось, вось гэты ворог не зможет тады яе атаковать. Хоть якая оборона. И ухиление накладываю. Усё. Здесь павінна быць усё ў парадку. Гэта на сябе наклаў регенерацию, халера з ім. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Добьем? Те не добьем. Давайте спробуем. Раз. Критом. Нормально, значит, с 22 удара добьем. Шок есть.
першая дапамога. Давайте так само на Лоїс накладем. Бо нам уже не патрэбна. Ау! А можна і криласка моєго фейна не бить? Так, скок Фенікса. Нічого не бачно там. Давайте выбух брони. Есть, нормально. Безсенсовне дзеянне зараз падпаліў чалу, якога магічнай броні да халеры было. Як ён там бачыць? Табе перашкаджаць гэта ўсё павінна. Так, ёсць раз. І давайте яшчэ фаербольчику яму. І хопіць. А вось яна не... А, не, яна яго бачыць? Не, яна яго не бачыць. Вось яна яго не бачыць. Што за лухта? Дароў, чел. Я магу дзесьці падысці да цябе крыху бліжэй. Вось так. Ён пад магічнай аховай там сваёй. Спрабуем яго вось так ахладзіць. Может, трошки падмёрзне. Так, ён трошки астудзіўся. Цудоўна. Раз. І ўсё, і хопіць. Так. Яшчэ ворагі засталіся нейкія. Засталося толькі 2, правильно? Ну, статуя яшчэ. Статуя, правда, пад пытаннем, я бы з ёй паразмаўляў увогуле. Слухайте, а ці магчыма з гэтай статуяй рэальна паразмаўляць просто? Взаимодейничать. Не, потрібно выключить. Ну, можно, конечно, ее ломать. Давайте бить ее. Такое себе. Не верю, мне это помогло. Блин, гэтая броня просто жесть на ифане зараз. А, якая шина крутая. Арбалетчик на тебе, улыч. І вось тебе на. Спалили яго нахрен. Просто прибежим сюда. И она все накладывает на их благословление, Олег, это такая штука, маль бессенсовная. Раз. И яшчэ апошні заклён. Ну. Все, минус. Конец бойки, статуя засталася живая, з ёй можна яшчэ паразмаўляць. Эссенції, книжки. Ось гэта мне цікаво. Гэта у нас на бартер і на Lucky Charm. Хто у нас з Lucky Charm? Вітаю, Ріцан. Як справы з ботамі, карацей, яны засталіся, я пачакаю месяц. Мне просто Twitch падтрымка сказала, типу, не трэба нічога з імі рабіць, мы час ад часу іх прыбіраем, самастойна не выдаляеце, бо, ну, аўтаматычнымі штукамі неафіцыйнымі не карыстайцеся, можете выпадкова не тых людзей выдаліць. Типу, мы разбяромся. Я думаю, што я дам ім месяц, калі яны самі рады не дадуць за месяц, то я просто сам буду сядзець і выдаляць гэта ўсё. Каўмаза. Ну, так, вось гэта адпраўляем адразу Ифану. Ёсць. Астатне можам сабе забраць. Ифан, паглядзі-ка на пояс гэта. Ці падабаецца ён табе ці не? Ага, у яго бягучы дае плюс 42 здароўя, 2 верагоднасці крыта і плюс 3 ухілення. Добра. Не вельмі хочацца гэта ў яго адбіраць. А Lucky Charm у каго... Дарэчы, у нашага чырвонага прынца. Давайте тады яму і аддадзім тады. Можа быць, просто Lucky Charm падвысім хаця бы. Чырвоны прынц у цябе як?
Конституцыя, лідарства. А, у яго, блін, ухілень... Ну, там ухілення больш. Лакі-чарм. Ну, лакі-чарм я ожидаю. Это крутая штука. Давайте вось так. Трошки менш броні. А, ну так, это снижае броню. І лідарство знижае. Не, назад. Блін. Просто, калі гэты поясы браць, то для бартера і... Может быть, камусьці просто для броні патрэбна. Конституцыя і бартер. О, да рэчы, можа быць, і аддадзім. Альбо нашаму. Верагоднасць крыта і падкрадвання. А я Лоїс аддам. Ось так, будзе ухілення яшчэ дадаткова. Таудуртум. Пер'я, шакуючая страла. Пакуль нічога гэткага. Зноў пер'я. Ну, з іншага боку пер'я ладна, яны ж там усе ператвараліся, можа гэта неяк звязана. Яны проста сабе крылы рабілі магічныя. Валосы. Як так, са статуяй трошки пазней паразмаўляем, просто што мала ли тут які дзвіж яшчэ будзе. Так, развалены карабель. Нейкі што там яшчэ ёсць у нас в далечыні. Ну такі карабель гэта і бачу па сутнасці. Пум-пум. Ладно, пакуль нічога карыснага. Мы зараз эту пячору, тут нейкая пячора за гэтым замкам ёсць, яшчэ яе праверым. Мне падаецца, она звязана з гэтымі ўсімі дворфамі шалёнымі. Ну, павінна быць, інакш, што за хрень? The void is strong here. Even the stone is infected. Так, добра, але мы не размаўляем з ёй. Добра. Дзіўна. Адрэзаная нага. Цудоўна. Давайте-ка з'едзім яе. Дзе там моя маска эльфійская? Для тых, хто не ведае, усё ў парадку. Я просто з'ядаю сабе... О, яны і так працуем. Ну ладно. Апранулі 5 новых здольнасцяў, адна з якіх пераўтварэнне ў эльфа. Эльфы ў мясцовым сусвеце трошки шалёныя. Яны могуць жэрці целы каго-небудзь і атрымліваюць за гэта іх успаміны. Дзе там адрэзаная нага? З'есці. Ага, новую здольнасць атрымалі. Ну, неблага. Скілы можна вывучваць такім чынам. Але гэта не тое, што я чакаў. Я думаў, успамін нейкі пабачыць. Дзе там на шалом? Добра, пераўтварыліся назад, пайшлі. Я уже подумал, что зараз мы крыніцу гэтую землю не подберем, потому что пролетаем мимо. Так, отрезанная рука яшчэ. И торс. Блин, я поспяшаўся, карацей, трэба было на сабе носіць яшчэ. Пераўтварэнне у эльфа. Тырк. Рука, торс. І пячора. У выглядзе чэрапа. Цудоўны ўваход у пячору. Я думаю, што гэта нам нешта падкажа. Так, дзе тут з'есці можна? Вось оно. Рука. Вы адчуваеце, як хваля панікі паглынае вас. Вы спрабуеце адысці, адпаўсці адтуль, але кіпцюры прыціскаюць у вас. Вы глядзіце ўверх і вы бачыце іклы, пашчу з ікламі, якая ляціць прямо на вас. Добра. Цудоўна. Помер загрызлі. Хутчэй за ўсё пачвары бездані.
as the wagon traverses a patch of bumpy ground. The Magisters haven't removed your shackles, even though there's nowhere to run. Угу. Вы некамфортна пераймаецеся, калі перамінаецеся, калі вэган, ну, карета карацей, наязджае на едзе па гэта бампі граунд, карацей, зямля з пагорачкамі, з маленькімі, як маленькі пагорак называецца, з камянямі, камяністая дарога, карацей. Магістры не забралі, не знялі з вас наручнікі, не глядзячы на тое, што вам няма куды бегчы. Вы ўздыхаеце і глядзіце на вонкі. Краявід праходзіць міма пусты і спакойны. А потым вы бачыце, як штосьці ляціць далёка на гарызонце. Насамрэч некалькі рэчаў. Вы прыглядаецеся, што гэта можа быць? Птушкі? Вашы вочы расшыраюцца, калі яны набліжаюцца. Гэта не птушкі. Вы паварочваецеся, каб крыкнуць, каб паперадзіць іншых, але ўжо занадта позна. Пачвары без да недакладна. Можна здымаць маску. Зноў ператвараемся у андеда. Як былі мёртвымі, так і не жылі, не трэба было пачынаць. Так. Ідзем. Мёртвыя дворфы. Акрываленая рука. А гэта ж мы... А гэта ж месца... А, дакладна. Гэты чэл-дворф нічога не чуў ад сваіх людзей тут. Акрываўленая рука. Добро. Груда цел. Ой. Рэнейку падабраў. Выкинуть яе. Цяжкі пакунак. Шчочка. Коцька, шчочка. Вы паглядзіце на яе прыгажуня. Так, там нешта, яшчэ рэчынікі валяюцца. Там, блин, есці і есці карацей. Дрэзная голова. Блин, занадто шмат, каб носить. Придется это все есть. Ладно. Где там шалом наш? Что там з бочкай у кішэнях? 10 адклалі яе. Ну, яна тыпу ёсць, але не ў тых кішэнях, мне падаецца. Альбо его достали ўжо ўсё, потому что у нас праблемы з інвентаром былі. Я памятаю, як мы пад канец аднаго стрима толькі займаліся тым, што кішэні перакладалі. Добра, читаем. Нага раз. Блин. Я не пераўтарыўся ў эльфа, просто з'еў нагу. Ну и ладно. Блин, там могла быть нечто важное, конечно. Ладно. Торс. Старажытная ўспамін перапаўняе вас, а вы ўжо больше не вы адчуваеце, як крыніца напаўняе паветра. Больше вы калі-небудзь адчувалі. Убачыце, як фігура ідзе скрозь пячору аметыстава і ружовага кварцу. Мужчына. Святло не кранае яго. Не кранае гэтае месца, але камяні і мінералы асвятляюць шлях. Мужчына набліжаецца да перлінай сферы на вершы п'едэсталу. Ён кладзе свае рукі на яго, і крыніца праходзіць скрозь яго пальцы. І вас кідае назад у рэальнасць. Успамін знікае, але вы ўсё яшчэ адчуваеце, як крыніцу, якой кіраваў гэты чалавек, быццам бы вы кіравалі ёй самастойна. Шкада, конечно, нагі, але ладно. Вы пагубляецеся ў старажытны ўспамін. Чалавек, якога ўбачылі дагэтуль, чакае, кранае перлінную сферу, і вы адчуваеце, як вы існуеце. Некалькі ценяў, шмат ценяў, шэрых ценяў круцяцца вакол паверхні гэтай сферы, а потым раздзяляюцца. Вы вольныя, аб'яднаныя з яшчэ 7
викликаними з, як это, ахвяровальной крыніцай. 8 of you rush forth as shadows past the glass 8 з вас рвуться наперед, як тені, за сферу. Мимо чоловіка, якое тіло зараз лежить на подлозі сярод, як паджеволд. Ну, карацей, ось этих стен з кришталями. The vision ends just as you emerge from the cavern. This memory Успомін так само... a lost place in a lost time. Так. Гэта ўспамін скончваецца так, як і вы прачынаецеся ў пячоры. Яго ўспамін, ён адчуваецца старажытным. Страчанае месца ў страчаным часе. You keep your eyes shut tight. Вы закрываеце ваши вочы, гэта іншы яшчэ кавалак, галава нейкая. Вы закрываеце свае вочы і моліцеся семярым. Around you is a cacophony of wails, whimpers and cries for help. Усё вакол вас гэта какафонія крыкаў і плачу на дапамогу. Вы спрабуеце закрыць іх, але моліцеся, каб... І вы ўсё больш адчайна моліцеся. Inhuman roar suddenly cuts Глосны нечалавечы крык ears with your hands and прорываецца скрозь какафонію. Вы закрываеце свае вушы сваімі рукамі і моліцеся. Элементальны тотэм мы здольнасць атрымалі. Окей. Мне зноў месца скончваць, так? Правильно я зразумеў? 97 со 100. Давайте по вазе сортуем. Вось это Стоункрашер броня. Давайте-ка яе чырвоному прынцу аддадзім. Яна шмат важць. І гэта чырвоному прынцу. І гэта чырвоному прынцу. Усе гранаты чырвоному прынцу яна далёка можа кідаць. Усё, і мы нармальна так месца вызвалілі сабе. Чырвоны прынц, ну-ка паглядзі. Што гэта за броня, табе цікава? Ага, ну нават і не блізкая, у яго значна круцей. Не прынца, нейкі портер. Ну, яго сілы шмат, няхай носіць. Што ён? Ослабіўся. Так. Дрэзаная галава. Тут прям шмат целаў раскідана. Просто... О, пачакайце-ка. Там дворф ёсць жывы. the dwarf rocks on her haunches, gnawing at her own bloody knuckles. Яна дрыжыць, і ў яе ёсць, ну, і глядзіць на свае ж акрываўленыя Her кулакі. wet, fearful eyes Яе мокрыя, напужаныя вочы скочаць на цябе. Яна папускае свае кулакі толькі дастаткова, каб прашаптаць папярэджванне. Адыдзі, занадта глосна. Яна вернецца. Яно і мяне забярэ. Што дакладна я забярэ? She shrinks into the fetal Яна змяншаецца у, як это, ну, по типу, у дзіцячую такую пазіцыю, я забыўся. Fetal position. Яно вернецца, ну і далей паўтарае. І нас усе як жывымі з'едуць. Так. Шокнуць пальцамі і патрабаваць, каб яна сканцэнтравалася на спрабуемі вывесці шоку. Your efforts draw an expression of eerie calm. Ваши намаганні прыцягваюць выраз дзіўнага спакою. Яна глядзіць на вас шырокімі вачыма. Ты сам пабачыш, яны нас забяруць для сваёй ежы. Яны забяруць нас для таго, каб як ежу для сваіх, ну, типу, споун для сваіх пачварну, карацей, атрудзеў. Яны забяруць цябе. Stillness dissolves. Trembling Яе спакойнасць расплываецца, дрыжачы яна абдымае сябе ў невялічкі камочак і закрываецца. Так. Добра. Дрэнна. Ідзем далей. То бок дзесьці глыбей у гэтай пячоры ёсць пачвары бездані, так? Ну ладно, разбираемся. Дадзім рады. Яйкі. Пум-пум. Бачу яйкі, атакую яйкі. Там пацукам падаецца... Блин, там мёртвы пацук. Я спадзяюся, ён быў мёртвы, так? Я не забіў яго фаерболом. Sorcerer, still wearing the collar too.
І маг криніцею, на яким все ще було. Блін, нашийник. Добренько, добренько, добренько. Так, яны 11 уровня. Я не буду серьезные враги. Давайте кидаться розным. Яны ж, блин, Cold Crawler. Им потребно... Чего яны боятся? Полымя. Ну, гэта мы умеем. Раз. Это не допомогло. Полымя 2. 1000 магічної броні. Божухна, божухна. Давайте хоть гранату кинем на эту двух. Ослепление не спрацевало, добро. Ты что? Что? Куды? А ну-ка, почвара. А ну, верни назад, Лоис. Это что у нас? Dust Blast. Гэтага мало. Блин, мне хоть ты гэтых прывыклікай. Так, выбуховная страла, вогненная страла. Ці вогненной стралою. Крыт. Добро. Смачно есть. Мне зараз Лоис забрали. Вы шо? Якое смачно есть? Отставить смачно есть. Не смачно есть. Яны заморожують яшчэ ўсё. Холера. І яшчэ аднаго зловілі. Вы отшмурели, а ну-ка. Я закопал. Что? Иди зараз, Лоис. Отшмуреть. Отшмуреть просто. Добро. Яны нас закопали і кудись відправили. Так, червоний принц. Кожную поособку, так? Кожну у своє місце. Як далеко один до одного? Так, нас разделило, прям разделило. Добра. Ой, горш за ўсё углядаю Фейна, я ще расскажу. І там пачвары. О, Фейна придется ратовать. Прям ратовать. Так, заховуємося. Вона нам розділила усю паті, кожну у своє місце. О, тут шмат чого. Забираем. Мы ж можем гэтымі самымі телепортоваться пирамидками же. У нас же чудовное магичное кишение. Так. Давайте об'єднаем. Так, Фейн. Іфан, пардон. У Іфана ўсё ў парадку, але яго можна... Блин, реально можно просто усім телепортоваться в одно место и потом доследовать, правильно? Я ж сподіваюсь, тут не будет такого, что... Так, робим особное захование. І потім розберемося. Калі што, зберем усіх разом і потім... Так, пірамідка телепортації. Раз. Гэтая пірамідка, мы перасоўваем яе да каго-небудзь яшчэ. Іфан перадай яе чырвонаму прынцу. Чырвоны прынц. Скарыстай пірамідку. Цудоўна. І гэтую адпраўляем да Лоис. І Лоис зараз абіраем, і Лоис у нас тэлепартуецца таксама да групы. Усё, дзякуючы пірамідкам усіх сабралі. Вернем назад Іфану. Оп. Усё, паці на месцы. Готово. Будем зараз разбираться. Пробираться, выбираться. Мінус яйка. О, персонок. Ну-ка. Мы там же розного познаходили. Так, давайте-ка зброю там у основном неидентификованную мы познаходили. Палочка нейкая.
Да рэчы, па выглядзе моцная. Так. Не, яна, ну, можа быць моцная. Можа накласці статусы і лайфстил. Лайфстил гэта добра. Пярсцёнак. Пярсцёнак добры некрамантыю падвышае. Падабаецца. Так, Warfare перакінез. Блин, я яшчэ падумаю. Так, далей. Яшчэ штосьці было, вось. Меч гэты і шчыт трэба паглядзець. Вось гэта мы ўжо паглядзім за чырвонага прынца. Фатальная клеймора. Двуручная можна забіць адразу. Шчыт. Трохі лепей за наш. Retribution, резисты і трапнасць. Трохі лепей у сэнсе таго, што дае больш брані. Брані не толькі моцна патрэбна. Ну, добра тады. Можа быць, пярсцёнак даць каму-небудзь. Пярсцёнак даволі шмат магічнай брані дае. Але там такія параметры, што яны толькі фейну, іфану, так, фейну падыходзяць. Так, па сутнасці пярсцёнак прям для фейна за дадатковай некрамантыяй, але менш брані тады. Ну, давайте менш брані. Ось, некромантыя і розум, і здароўе яшчэ. Няблага. Так, канешне, усё трошкі не па плану пайшло. А тут небяспечна адпачываць. Зразумеў. Так зробім. Упс, я пачаў бойку. Я не гэта хацеў. Упс. Так, гэтую пачварку мы не бачым. Падбяжым сюды. Блин. Во, ўсё, адсюль бачу. Вампірычная пачвара, карацей. Добра. Раз. Два. Выбери. Як цікава атрымалася. Ну, трошки не по плану, скажем так. Ствараем павукам. Калі дацягнемся яшчэ вось у гэтага стрэнем. Запаволена яйкі, яны... Вось гэтыя яйкі, так? О, блин, гэта яйкі... Блин, можа быць, яйкі патрэбна зносіць, потому што яны... Вось. Добра, няхай там застаецца. Блин, гэтая хрень яшчэ. Мне падаецца, просто месца стало яшчэ горш, чым было. Можа быць, трэба было тэлепартавацца да кагосьці іншага, а не вы сюды. Так, лячэнне накласці. Рэгенерацыю давайте на Ифана. Яму дасталося. Я не упэўнены наконт гэтых пачвар, ну, вось гэтых яек. Трэба, падаецца мне, іх усё ж такі прям прыярытэт самы асноўны. Так, да бліц. Бліц мы можам зладзіць, так? Можам. Ёсць. Праворот. Ёсць амаль. Ау. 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 А можна не... Балюча ж. Так, мінус одно яйка. Як мінімум гэта пазітыўна. Далей я зраблю стан. Вось так. Добра, гэтага пракінулі. Толькі не Фейна. Ау. Фейн самый просто под погрозой смерти. Так, давайте загрузимся. Не, нейкая складана. Мы давайте лепей... Вось так, як разделились, давайте заберемся усе ў іншым месцы нейкім. Каб пакрысе гэтае месца раскручваць, таму што ў самым там самая жесть. Так, добра. Наадварот робім. Фейн, телепартуйся, калі ласка, да Ифана. І будзем перадаваць пірамідку.
Цікавы досвід. Ну, нечаканы, нечаканы. Мяне уцягнулі кудысьці хрен ведае куды. Так, это можна перадаць адразу чырвонаму прынцу. Это можна перадаць чырвонаму Іфану ўвогуле. Гэта ідэнтыфікаваць. Пакінем пакуль у яго. Пірамідка. Іфан, дзе ты у нас? Іфан, перадай гэту пірамідку Лоіс. Лоіс, калі ласка, тэлепартуй сюды. Wonder where the others might be. Гэта ідзе чырвонаму прынцу. Усё, сабраліся ў іншым месцы. Больш бяспечным. А, пачакайце, чырвоны прынц не тэлепартнуўся? Дзе ён? Ага, ўсё яшчэ невядома дзе. Чырвоны прынц. Дзе пірамідка-то? У каго яна? Яна у Фейна блакітная. Давайте чырвоны прынц. Есть. Цудоўна. Блин, у меня оверлей, я забиваю эту самую предпрогляд персонажа. Оп. Это отправляем Лоис. Все, зрабілі. Собраліся на место. Будем шукаць адсюль. Там нешта зусім мне не спадабалася. Я ў сваім праходжанні вырашыла гуляць, нібыта ў мяне няма пірамідкі. Ты просто забыла пра яе наяўнасць, альбо як? О, малюнок Люциана. Поднять и додать на продаж. Поднять и отправить на продаж. Поднять и отправить на продаж. Сребряный кубочек. Золото. Золото. Так, это поднять и отправить на продаж. Золото, золото. Золото. Это мы уже проверяли. Трошки перагруз. З чаго бы гэта было так? Так, это по малюнке. Блин, они настолько дорого, як я думал. А важить як коні. Так. Добра, што гэта пірамідкі, а не кубікі, дарэчы. Так, это дакладна выратавала ўсё праходжанне гульні. Так, можа быць, самыя тыя, якія менш важаць, іх пакінем. Так, ну рэальна, там адна здаравенная і астатнія папрасцей. Не, выкидывай непристойно. Мне падаецца, гэта якраз таки тая непристойная. Вось она. Непристойна выкінута. Зроблена. Так. Поляжим, отпочнем. Рэчы, на кон тут пачнём, можна хутчэй вось так зрабіць. І просто малюнак такі стаіць. Не, я памятал, але вырашыла, што разрабы задумалі паступовае аб'яднанне, але пірамідкі валідны варыянт просто таму, што яна ў цябе ёсць. Мне падаецца, яна наадварот як валідны варыянт. Мне просто падаецца на высокай складанасці прям нереальна. Асабліва той, хто там адзін захраз. Так. Тут, канешне, шмат чаго. Слухайце, чат, даследаванне гэтай пячоры цікава, нам яшчэ шмат яе глядаць, прям шмат. Яна здаравенная па памерах. Але мне патрэбна скончваць уже час. Мы працягнем адсюль жа, захаваюся зараз. Працягнем адсюль жа у панядзелак. Мы будзем ладзіць, калі вы не памятаеце, у нас марафон будзе зараз. Марафон, не марафон, але асноўны панядзелак, аўторак, середа мы будзем гуляць у Divinity Original Sin, другі, то бок у гэтую гульню.
Будзем далей праходзіць на працягу 10-2 тыдняў мінімум, можа быць 3, а там паглядзім. Па сутнасці абяцаю пакуль толькі 2 тыдні, а там буду вырашаць. Вось, працягнем у панядзелак, так, яно нікуды не падзенецца. Я просто пачала з аб'яднання тых, хто ў большай бяспецы, і весці іх да таго, хто акружаны ворагамі. Ну, мае сэнс. Добренька. Добрых і вам выхадных, добра вам адпачыць, добра вам папрацаваць, дапрацаваць, у каго засталось толькі пятніцу адпрацаваць, каму ўжо не патрэбна яе працоўваць. Усё цудоўна, і я пабачуся з вамі ў панядзелак, а я зараз вас перадам далей да каго-небудзь. Так. Каго я бачу? Каго я бачу? Нікога я не бачу зараз. Ну, добра тады. Тады на гэтым усё. Тыдня гульняў з найбольшай колькасцю балаў ўсё ж не будзе. Калі будзе, то потым. Я яшчэ думаю наконт яе. Мне падабаецца ідэя, я думаю наконт яе, але я думаю, яна, калі будзе, то будзе пасля Divinity Original Sin 2. Вось такі план. Ну, я дакладна, я не магу абяцаць гэтага, таму што я не ўпэўнены яшчэ. Але я жадаў бы яшчэ раз альбо парулецца, альбо топ-1, альбо раздзяліць тыпу 1 тыдзень па топ-1 і 1 тыдзень па рулецы, нешта такое. Але гэта будзе пасля Divinity Original Sin 2, мы зладзім 2-3 тыдні, потым можа быць перапынак на рулетку, альбо вось так, альбо там перамяжуем, а там ужо будзем вырашаць. Вось, паглядзім. Яшчэ шмат наперадзе. Па рулецы таксама. Па рулецы такая штука, што па сутнасці вялікая верагоднасць, што штосьці будзе з топа. Вось, але топ-1 ён даволі дэтэрміністычны такі. Таму я думаю, мае сэнс заладзіць один тыдзень так, 1 тыдзень так. То бок яно як трапіць. Вось. Але зноў жа, я яшчэ гэта не прадумаў, і гэта, калі гаворка ідзе праз 2-3 тыдні, гэта яшчэ далёка, гэта яшчэ можна будзе вырашыць. Добренька, я буду скончваць, да пабачэння. На жаль, няма да каго адправіць. Пабачымся з вамі ў панядзелак. Да пабачэння.